Добрый день, сябры. Рад вітаць всіх на футболе. Сёння нас з вами чакае матч Крумкачоў супраць Ураджайна. Другі тур чэмпіяната Беларусі по футболе ў другой лізе, мінскі дывізіён. Сённяшні матч для вас пракаментую я, Алексей Барысевич, і спадзяюся, неўзабаве да нашай трансляцыі далучыцца Дзіма Падгорны. Ну што, сябры, да, прагне яшчэ гэты матч для вас пракаментаваць аператор сённяшняй трансляцыі Андрей Кулініч. Я думаю, сябры, пад спасылкай на трансляцыю, дакладней, пад трансляцыю знойдзеце спасылку на донат, і калі мы збіраем першы донат, я не ведаю, цягам 5 хвілін, то, я думаю, можем пусціць у эфіры Андрея Кулініча. Ладно, жарты жартамі, сябры, давайте распачынаць са стартавых складаў, бо зусім неўзабаве распачнецца ўжо матч, і так трошку са спазненнем выйшлі ў эфір. Ну і давайте распачнем са стартавага складу гасцявой каманды. Ураджайна сёння выступае ў наступным складзе. Алексей Мохнач, нумар 31, абараняе браму этой блакітнай каманды. Далей па складзе нумар 2 Мікіта Еременак, нумар 3 Даніл Мецеліца, 4 Владзіслава Смалоўскі, 6 Александр Шишко, 15 Артур Сарамаха, 17 Дзяніс Лазюк, 19 Владзіслаў Калясінскі, спадзяюся, не блытаю націск, я, калі што, выпраўляюць сябры ў каментарах. 20 Мікалай Мікуліч, 77 капітан каманды Сцяпан Неронскі і 95 Антон Боскін. Галоўны трэнер каманды, тут що, здаецца, без зменаў цягам апошніх сезонаў, Ілля Рахманаў. Добра, з гэтым разабраліся, давайте хуценька, пакуль у нас распачалася гульня, гучым стартавы склад Крумкачоў. Гэта, я мяркую, нас всіх больш цікавіць. Пра гэта пазней, бо першая атака магла застацца якраз такі за футбалістамі Ураджайна, якія сёння выступаюць, як вы здагадаліся, у блакітных футболках. Крумкачы сёння ва ўласцівым хатнім дамашнім чорным камплекце формы. І стартавы склад Крумкачоў наступны на сённяшні матч. Нумар 1 Віталь Зыгмантович, 3 Мікіта Аўсянік, 5 Януш Ладуцька, ён сёння, як вы здагадаліся, за капітана каманды. Нумар 7 японскі, ну, называць легіянерам я яго не маю права, але ўсё ж такі Касукі Наміката, 8 Арсень Старікаў, 10 Ілля Зайцаў, 16 Яўген Гардзейчык. Трошку з паузай называем стартавы склад, бо была атака якраз такі Ураджайна, магло быць небяспечна, але працягнем па складзе далей. Нумар 16 Яўген Гардзейчык, нумар 18 Алексей Баранаў, нумар 21 Яўген Елизаренко, нумар 33 Даніил Дорожка і нумар 96 Мікіта Кухцік. Галоўны трэнер каманды, таксама не выклікаю вас пытанняў, Сергей Васильевич Казека. Зноў жа, па традыцыі, давайте не будзем адкладаць надоўга гэты момант, скончым з афіцыйнай часткай, і Дзіма Падгорны, які далучыўся да трансляцыі, падкажа нам, а хто ж сённяшні матч абслугоўвае. Брыгада арбітраў у якім складзе Дзіма сёння будзе сачыць за падзеямі на поле і, магчыма, на іх уплываць. Пра гэта пазней, бо Даніил Дорожка меў шанец выйсці на рандеву з Алексеем Мохначам, але той быў першым на мячы і аут на нашу карысць. Ну што, Дзіма, ёсць пауза? Давай залетай. Так, ёсць пауза, не адразу Даніил Дорожка даў мне вступіць гэтую гульню пазней, чым звычайна. І, па-першае, хочу, канешне, павітацца і з табой, Лёш, і з нашымі сябрамі, гледачамі, бо сёння мы глядзім футбол разам, і я прашу прашэння за свае спазненне. Так, сапраўды, мы вось часта забываліся называць прозвішчы і імя нашых арбітраў, але сёння не забудземся, бо нас абслугоўвае брыгада арбітраў у складзе. Вячеслав Няронскі, галоўны арбітр, яго памочнікі сёння Михаил Семёнаў і Анатолий Муха. Резервовый арбитр сёння Виталий Иванов, инспектор Виктор Матюшаў. Да, сябры, вось і ўсё. Здаецца, афіцыйная частка выканана, назіраем выключна за футболам. І якраз такі пад заканчэння нашай афіцыйнай часткі звернем увагу на тое, што Крумкачы якраз такі шчыльна, добра так аселі на палове поля Ураджайны. Спадзяюся, гульня будзе і праходзіць менавіта ў такім ключы. Але давай, Дзіма, будзем шчырымі. У папярэднім матчы менавіта такая перавага ў валоданні, да, перавага ў знаходжанні на чужой палавіне поля, на вялікі жаль, нам не дапамагла. Не атрымалася зазнаць перамогу ў матчы першага тура, і на вялікі жаль саступілі мы з лікам 1-2 аўтозавод Сутрактар. Ось я про гэта самае хацеў сказаць, таму што сапраўды у другім тайме, конечно, ўжо была больш прыярытэтная барацьба, але што тычыцца тайма першага, то там, канешне, Крумкачы мелі відавочную перавагу, і вось гэтым матчы, канешне, і супернік
мабыць, не той трактор, які змагаецца заўсёды за першае месца, але ўраджайная каманда, з якой ніколі не было простых матчаў, каманда, якая заўсёды навязвала нам барацьбу і нават сапраўдны бой, каманда, якой мы саступалі аднойчы, хоць аднойчы, але у барацьбе за кубак у матчы, у якім мы змагаліся на победу, перамогу, прабачце мяне, калі ласка. Ну а сёння крумкачы павінны рэабілітавацца за той матч, які здарыўся на мінулых выходных. Ну так, і улічваючы, што... Наміката і офсайд. Да, улічваючы тое, што... Мне здаецца, ўжо год таму якраз таки адбылася тая самая гульня з ураджайнай. Ведаеш, на мою думку, не маю такой статыстыкі перад вачыма, але, напэўна, это быў матч, які скончыўся як мага пазней, як бы самы такі позні матч крумкачоў, бо памятаю, каментаваў я тую гульню, мусіць, каля 11 гадзіны вечара толькі скончыўся той матч. Сапраўды, матч там пачынаўся, здаецца, а 7-й, потым затрымаўся, таму што так, поле было занятым, а потым ён працягнуўся да 11 гадзіны ночы, і што самае цікавае, большасць з гледачоў нават былі не гатовыя, бо тады у раннім маі тэмпература была яшчэ такая. Калі было сонца, было цёпла, калі сонца не было, была сапраўдная Антарктыда, скажем так, і вось менавіта Антарктыду апошні час мы і назіралі. А скончылася, я нагадаю, серыяй пенальці, і сапраўды гэта, напэўна, самы працяглы матч, які нам даводзілася і каментаваць, які даводзілася з крумкачамі глядзець. Нават матч з Неманам, які прайшоў у 21 годзе, таксама скончыўся серыяй пенальці, але, шчыра кажучы, і цеплей было, і хутчэй адчувалася. Ну да, год таму мы рызыкавалі на той, каб наш матч перайшоў ўжо ў наступныя суткі, так бы мовіць. Да, і напрыканцы той гульні я ўжо не разумею, ці то ад холода, ці то ад хвалявання, зуб на зуб не трапляў. Яшчэ адна падача крумкачоў з фланга. Дагэтуль назіралі вы падачу Мікіты Аўсянніка, якую паспяхова знялі абаронцы ўраджайнай. Ну а тут здорова гуляе Баранаў, які ў апошняй сустрэчы паказаў сябе, здаецца, даволі добра. Баранаў добра знаёмы і нашым заўзятарам. Ён ввогуле меў досвед гульні, здаецца, на больш высокім узроўні і, як мне падаецца, паказвае, што хоча вярнуцца назад. Ну так, і, напэўна, з крумкачамі, но я на гэта, конечно, спадзяюсь. Ну да, па спартыўным прынцыпе ўжо двойчы мы, так бы мовіць, неаднаразова заваёўвалі гэта права, але сябры жывем у такім свеце, калі гэтага недастаткова, а трэба мець яшчэ дастатковы фінансавы складнік, каб прэтэндаваць на падвышэнне ў класе. І зараз якраз такі на вастрыні атакі баражыруе, бегае там якраз такі прагне атрымаць мяч Даніл Дарожка. Чуў я перадматчавую установку Сергея Казекі, якраз такі ён прасіў Даніла быць менавіта такім ярка выражаным цэнтральным нападнікам сёння. Што зараз мы назіраем? Гэта небяспечна, бо зараз мяч ужо на левым фланге, 17 нумар ураджайная, перадача ў цэнтр, і тут добра гуляе нумар 21 Елізаранка. І ўжо контратак крумкачоў пачынаецца. Дарожка выбягае з-пад абаронцаў. А зараз хто з мячом на фланге? Падобна на Зайцева было, да. Так. І што, зарабляем першы кутнік у матчы? Да, так і ёсць. Мікіта Аўсяннік накіроўваецца да кутніка, каб выканаць гэтае першае ў матчы, здаецца, стандартнае становішча. Дарожку не дарма згадваў я, бо, здаецца, папярэднім клубам Даніла былі якраз такі... Была ураджайная, калі не памыляюся я, яшчэ ў мінулым годзе выступаю на складзе гэтай каманды. А цяпер бароніць колеры якраз такі нашай каманды, я думаю, звышматываваны. Сёння добра, што, ведаеш, мы гуляем у другой лізе чэмпіянату Беларусі, няма тут такіх опцый, што Даніл Дарожка не мае права згуляць супраць свае былой каманды, таму сёння, так бы мовіць, мы ў наймацнейшым складзе. Ну што, назіраем за падачай, чую галавой нас знойдзе. Цэнтр, мяч у крумкачоў. Вось гэта момант. Вадуцька сам таго не ведаў, але ледзь не забіў. Ведаеш, нагадала, это зараз кікер. Калі выносіш мяч, але трапляеш просто... Сапраўды, хтосьці там пакруціў, здаецца, тую самую ручку, да, і трапіў... якой прымацаваны Януш Ладуцька. Ну так, з другім тэмпам не атрымалася зараз атаку працягнуць, бо хтосьці Баранаў, здаецца, не знайшоў адрасата, але мяч дастаецца за крумкачамі. Да, сябры, нагадаю, што глядзім мы гэты матч сёння з вамі на канале футбольнага клуба Крумкачы, таму заклікаю вас, як заўжды, па традыцыі ўзаемадзейнічаць з намі. Пры дапамозе чата пад трансляцыяй. Будзем рады адказваць на вашыя пытанні ці чуць меркаванні па гульні, калі такія ў вас будуць.
Да, Ну, сподіваюся, конечно, подписаться, покинуть подобайку и заставить добрые комменты. Бо гэта Ну, і у тым дапаможа нам ліку- раскручвацца далей. да, калі па трансляцыі вас чакае спасылка на Donation Alerts, то сябры таксама будзем удзячны вашым ахвяраванням на паляпшэнне ці хаця б падтрыманне якасці нашых трансляцый. Миката, в центр мяч, дорожка, Аусяник, удар с правой, ближайший в угол, мимо. Дима, давай по-щирому. Роман добрый. Як ты думаешь, поверил ты Елизаренку, что это он так филигранно пропускал, аккуратненько отдавал на Аусяника, ці все ж таки это был технічний брак? Ну, ведаеш, калі ён будзе сцвярджаць, здаецца, мы падумаем. Да, Але ці сам Елизаранка ведае, што ён зараз выдаў, здаецца, што ўсё ж таки тэхнічны брак. Бо у Елизаранкі, здаецца, была і прастора, была і магчымасць прабіць, але нешта не атрымалася. Ну, ўсё яшчэ наперадзе. А Аусяніку, ну, рэспект за такі удар. Да, наверное, і давай што адразу звернем увагу на то, як уводзяць мяч на свае бравы футбалісты ўраджайнай. Заўжды гэта далёкія ўдары наперад. Не спрабуйце, Ось і нават не памылка ад рызыкуйце. Няронскага. Памылка ад Няронскага, Елизаранка. Той самый дорожка на Намикату. Часам здаецца, што доўга трымае мяч Намиката. Ёсць у мяне такое ўражанне па папярэдніх матчах, па предсезонных і матчы з трактарам. Будзем назіраць за гэтым сёння, сябры. Ведаеш, насамрэч, вось апошні матч я глядзеў з трыбун і вось такія прэтэнзіі менавіта і чуў пра тое, што Намиката, нягледзячы на тое, што яго тая пазіцыя, на якой трэба абвастраць, на якой трэба хутчэй раставацца з мячом, і ён сапраўды яго трымае даволі працяглы час. Ну, што сказаць, будзем назіраць далей, канешне. Хочацца верыць, што Намиката хутка зразумее тое, што ад яго патрабуюць. Мне здаецца, што у Сергея Казекі установкі на тое, каб трымаць мяч доўга, ўсё ж такі нет. Да, і Макрананне перадача адразу на фланг і ось становішча па-за гульнёй, у каго, здаецца, у Іллі Зайцева, які гуляе пад 10-м нумарам. І для мяне гэта насамрэч незвыкла, бо гуляў ён пад 7-м весь апошні сезон і здаецца, што 7-й, што 10-й нумары, ну, скажам, пантовыя. Але вось чамусьці Ілля Зайцев вырашыў так іх пожонглировать ими. ну, ў мінулым сезоне, калі не памыляюся, 10-й быў за кім? За Артёмом Куратнікам, да, і атрымліваецца, вызваліўся пасля сыхода Артёма. За Артёма можам смела парадавацца, бо адзін з найлепшых футбалістаў, напэўна, першай лігі. Ну, па сістэме гол плюс пас, здаецца, 5 балаў на ягоным рахунку, калі не пабольшала пасля сённяшняй гульні. Бачыў я так, што Нева сёння 7-1, Торпеда 2 перамагала. Ладно, про это поздней, бо перспективна так і наша команда. Удар! Перакладзена! Не перакладзена штанга, але каркас брамы ўсё роўна. Старыкаў. Вось нарэшце ён зноў прабівае па варотах здалёк, бо ён гэта можа, бо ён так забіваў, і ў надта важных матчах, але вось і ў другім туры Арсень Старыкаў б'е зноў. Б'е і калі будзе вельмі хацець, здаецца, даб'ецца. Да, чакаем мы Зайца. гэта ад Арсеня і... А вось зноў Старыкаў па фланге. Старыкаў выходзіць, барацьба корпусам і пакінуў ён за сабой зараз мяч і зарабіў штрафны. Вось як. Ведаеш, а ўсё ж такі, нягледзячы на перавагу Крумкачоў, якая бачна, трэба адзначыць тое, што ураджайная каманда няпростая, каманда, якая можа абараняцца даволі агрэсіўна, каманда, якая не дае проста так прайсці і ўвогуле сказаць, што ў іх там Ну, давай будем разброд, шчырымі зноў жа. Спадзяюся прабачыць мяне Сергей Казек, але перад матчам казаў, што да, ураджайна можа гуляць трошку брыдка, трошку па-за рамкамі правілаў, таму трэба шмат чаго чакаць ад гэтых футбалістаў і не весціся на гэтай правакацыі. Ну што? Трэба завяршаць атаку гэтую голам, але, здаецца, доўга думаў Януш Ладуцька, што рабіць з мячом. І ці не зарабіў нічога? Не. Хаця здаецца, што быў відавочны таўчок у спіну. Штурхнули Януша, але будем назіраць кутнік, Дзіма, мы з табою. Парушэнне правіл не фіксуе арбітр у гэтай сітуацыі. Гэта быў Вячеслав Наронскі, давай нагадваць. Таксама заўзятарам, які сёння назірае. Сцяпан, здаецца, Наронскі, капітан. Я пра галоўны арбітра, у нас сёння, бачыш, і арбітр Наронскі. Наронскі, так. Наронскі ці Няронскі. Вось тут трэба будзе заўсёды пэўную увагу гэтаму дадаваць. А вось яшчэ падача. І... Здаецца, на гол Мікіты замыкае. Кухціка шукаў зараз якраз такі Ілля Зайцев, але не трапіў той па мячы і
І Алексей Мохнач будзе уводзіць мяч з свае брамы. Што ў нас там па часе? Ужо 14-я хвіліна стартавала. Ну, прыгадаеш ты нейкія такія сенсаваныя атакі ўраджайныя на нашу браму, Дзіма? Пакуль што не. Вось што трэба адзначыць, тое, што ўраджайная пакуль што праводзіла... Не, здаецца, была адна атака, калі прайшла вельмі небяспечная перадача, але на далейшай штанге нікога не апынулася футбаліста ўраджайнай, але калі б там хтось быў, то, здаецца, мы б зараз назіралі ўжо зусім другі лік на табло. Перадача пранікальная ад Елизаранкі. Елизаранка зноў з мячом. Елизаранка аддае, перадача недакладная. А вось і контратака ўраджайная, нумар 17. Дзяніс Ладзюк з мячом. Дзяніс Ладзюк набірае хуткасць, але яго ўжо прэсінгаваў на той момант, здаецца, Ілля Зайцаў якраз, які, як заўсёды, гуляе такого бокс-ту-бокса, на якой бы пазіцыі ён не знаходзіўся, бо яго бачна і тут, і там. Ну, што сказаць, узрост малады, сіл хапае. Да, пра гэта якраз такі і згадваў. Зноў жа сёння давялося мне паслухаць перадматчавую установку, таму часам буду дзяліцца. Гардзейчык ледзь не памыліўся. Выбачай, Лёша, што я цябе перабіў зараз, але глядзелася надта небяспечна. А вось ужо і перадача ад Ладуцкі, за якую не зацепіўся, здаецца, ніхто, але ў Крумкачоў тым не менш ёсць шанец. 3-2, наша атака зараз развіваецца. І што, Зайцаў цягне мяч, можна аддаваць на намікаты, на Дорожку, і што? Дорожка б'е, але мяч размінуўся ў гэтай сітуацыі са створам брамы. Ну, не проста для удара была пазіцыя, давай адзначым гэта. Вось менавіта ў гэтай сітуацыі у мяне пытанне, чаму Елизаранка не вырашыў біць і прапусціў, ці вырашыў біць і не прабіў. А вось гэтай сітуацыі, калі трэба было, здаецца, прапускаць, Дорожка вырашыў біць. Ну, ведаеш, жаданне забіць, жаданне прабіць, гэта недрэннае жаданне. Да, спадзяюся, зробяць выснову пасля мінулага матча футбалісты і трэнерскі штаб нашай каманды, бо максімальная перавага на полі, да, мінулы матч нічым не скончылася для нашай каманды, і сёння трэба як мага хутчэй канвертаваць якраз такі перавагу ў валоданні ў небяспечных момантах, у лік на табло. Вельмі важна забіць першы гол, я думаю, тое самае можна было сказаць і пра мінулы матч. Не забілі, калі мелі на тое магчымасці, за гэта і паплаціліся ў другім тайме. Прычым, як адзначаў на пасляматчавых каментарах, я ўжо не памятаю, нехта з футбалістаў нашай каманды, здаецца, Яўген Гардзейчык забілі менавіта так, футбалісты Трактара, як гэта прагназаваў наш трэнерскі штаб. На што звярталі ўвагу на такія верхавыя падачы, да, так і атрымалі 2 галы. Вось, таму спадзяюся, што сёння ўлічаць гэтыя памылкі, і вось тое, на што звяртаў увагу Сергей Казяк у дачыненні да ўраджайнай, на гэта будзе суперпільная увага з боку нашых футбалістаў. Ну, відаш, даволі дзіўна тое, што прапусцілі менавіта зверху, бо ўсё ж такі ў нас, здаецца, даволі высокія цэнтральныя абаронцы, якія маюць магчымасць бароцца, здаецца, з любым нападнікам. Але сапраўды, так, не вельмі складаныя з футбольнага погляду галы былі забітыя Трактарам в апошнім матчы. Все даволі было проста, але эфектыўна. Дорожка, выхад сам на сам. І навошта ж з такой дыстанцыі, вось не ведаю, ці то біў Дорожка, ці то была перадача разлікі на тое, што Елизаранка падключыцца. Елизаранка быў там, але все ж таки, здаецца, метраў 10 трэба было яму яшчэ прабяжаць. У любым выпадку было становішча па-за гульнёй, давай пачнем з гэта, але это ўсё роўна не здымае адказнасці з Данііла, бо можна, калі ўжо б'еш, то рабі это больш асэнсавана, дакладна, трапна. А зараз мы это не пабачылі ад Дорожкі. Я думаю, ён і не разумеў, што ён па-за гульнёй, і ўсё ж такі хацелася пабачыць больш дакладны удар у ягоным выкананні. Ну, вось па-за гульнёй я не разглядзеў. Гэта, канешне, не таму, што яго не было, таму што я яго не заўважыў. Баранаў. Галоўнае, каб сёння за гэтым шчыльна сачылі нашы рэзервовыя арбітры Михаил Семёнов і Анатоль Муха. Слухай, Дима, і мы не азначалі з тобой факт, але сёння граем першы дамашні матч у сезоне, таксама варта на гэта звярнуць увагу. Бачу, што больш заўзятараў, чым было на мінулым матчы з Трактарам, ну, па маіх уражаннях. Ну, увогуле, стадыён за гэтыя сезоны, нават пасля некалькіх гадоў на Алімпійскам, стаў для нас зноў домам, стаў зноў сапраўдным хатнім стадыёнам. І сапраўды атмасфера, вось, здаецца, 20-й хвіліне якраз пачала так неяк, ведаеш, разгортвацца, бо больш заўзятара падышло. Так, са спазненнем, як і некаторыя з каментатараў сёння, але яны на стадыёне, яны працягваюць падтрымліваць сваю каманду і робяць гэта даволі гучна. Чуваць насамрэч і заўзятара ўраджайная. Вось яшчэ адна атака. Аўсянік
Варта зарабляем адзначыць у гэтай голы. сітуацыі, Дзіма, тое, як дзейнічаў Даніил Дорожка. Адабраў мяч, прайшоў дваіх і ўжо потым падзяліўся з ім, дакладней падхапіў гэты мяч Мікіта Аўсяннік. Да, нягледзячы на тую установку, што ты цэнтр, выключна цэнтр ад Сергея Казекі, бачыш, не цураецца апускацца ніжэй у пошуках мяча Даніил Дорожка. Гэта для нас абсалютна не навіна. Ну што, назіраем за падачай Аўсянніка. Зноў, я так мяркую, это будзе падача верхам на далёкую штангу. Удар, Ладучка, мимо. Ну, ось Ладучка, як і заўсёды, на стандартах самы, здаецца, небяспечны для суперніка актыў нашай каманды. Вось у гэты раз ён б'е. Пакуль што безвынікова. Ну да, ўжо больш за год таму ў першым дамашнім матчы Януш Ладуцька якраз такі адзначыўся голам у першай дамашняй гульні. Гулялі мы тады супраць Дюшарбу ФСТ Дынама, і якраз такі вельмі важны мяч тады быў на рахунку Януша. Давай наогул адзначым, што Януш гэта адзін з найлепшых бамбардзіраў мінулага сезона. Ось, таму на яго сёння ў тым ліку разлічваем. Калі не будзе атрымлівацца ў цэнтральных нападнікаў, футбалістаў лініі паўабароны, то ні ў якім разе не будзем супраць пабачыць гол Януша Ладуцькі. На хвіліночку аднаго з найлепшых, Дзіма, бомбардзіраў другой лігі наогул у гісторыі. Ну, ведаеш, што тычыцца Януша Ладуцькі, канешне, можна сказаць, што Януш Ладуцька шмат выконваў 11-метровых удараў, шмат пенальці іншымі словамі, але ўсё ж такі Януш Ладуцька забіваў не толькі з іх, забіваў ён і, здаецца, як з гульні, так і са стандартаў. Старыкаў памыляецца, Няронскі, падача! Уф! Як зараз сэрца амаль не стала. Кухцік выносіць мяч. Зноў Кухцік. Мусім абараняцца. Зноў Раджайная пасля памылкі. І Нікіта Яромінак, здаецца, мяч не ўтрымаў і нават парушыў правілы. Хтосьці на газоне, здаецца, што гэта не Елізаренка, але адразу па... На поле Мікіта Аўсяннік. Мікіта Аўсяннік, так. Пытанне, да. Янсович просто задумаўся, ці не варта было б жоўтую выдаць у гэтай сітуацыі. В прынцыпе, магла такая разгортвацца перспектыўная атака ў нашай каманды. Вось, ладно, это мне хочацца так трошку, каб гульня загуляла, так бы мовіць, фарбамі. Але пакуль не падобна да гэтага. Ну, ўсё, ёсць першая асэнсаваная атака Ураджайнай, была такая працяглая досыць, і адзін з самых небяспечных момантаў мы, в прынцыпе, назіралі ў матчы. Здаецца так. Зайцаў няма становішча па-за гульнёй. Ён ужо пад штрафной, трэба адыграць назад. Елізаренка на Баранова, Баранаў. Ён супраць двух. А зараз ужо і Зайцаў, а Баранаў пайшоў вышэй, але Зайцаў гуляе на Ладуцьку. Ладуцька, ну што, каго знойдзе Ладуцька, даволі, відиш, хутка вяртаецца назад Ураджайная, і ўжо такімі шчыльнымі радамі стаяць яе абаронцы. Ну, зараз все 11 футболістаў за лініяй мяча, таму, да, складана будзе праходзіць такую абарону, трэба будзе яе, я так мяркую, расцягваць, да. Трэба будзе. Праз флангі, здаецца, што менавіта праз флангі ідуць у нас даволі небяспечныя атакі. Калі яны ідуць праз цэнтр, то гэта азначае тое, што хутчэй за ўсё хтосьці там памыліўся, а вось і перадача пранікальная, Аўсянік, падзенне, і няма нічога, бо здаецца, што Няронскі сапраўды згуляў мяч, і ўжо контратаку Ураджайнай трэба лавіць Крумкачам. Ладно, не апелюю да арбітра ў гэтай сітуацыі Мікіта Аўсяннік, ці проста няма на тое часу і магчымасці, а вось гэтай сітуацыі ўжо Наронскі, прабачце, фіксуе парушэнне правіл. Галоўнае нам, Дзіма, сёння не блытаць Вячеслава Наронскага, галоўнага арбітра, і Сцяпана Няронскага, капітана Ураджайнай. Вось сапраўды, ну ведаеш, візуальна мы, канешне, не спутаем. Вось што тычыцца менавіта гэтай буквы А і буквы Я, якія прысутнічаюць у прозвішчах гэтых удзельнікаў матча, то тут так. Можна і памыліцца. Згмантовіч упэўнена забірае мяч у нескладанай, досыць простай сітуацыі. Да, ягонае я думаю, сябры, вы маглі пачуць у трансляцыі. Гэтым адзначаецца якраз такі Віталій, а вось недакладнай перадачай таксама можа ў простай сітуацыі адзначыцца наш малады брамнік. Між тым, я звяртаў увагу, ведаю, што ўжо трэніруецца з камандай Алексей Дашкевіч, але няма яго сёння ў запасе. Абавязкі рэзервовага брамніка нашай каманды сёння выконвае хто? Кирилл Хоміч. Кирилл Хоміч, які ў мінулым сезоне, здаецца, некалькі разоў выходзіў, але толькі на замены, калі ў матчах сыходзіў з поля Владимир Бушма. Ну і
вядома, што гэта былі матчы, у якіх все было вырашана. А зараз праз даволі спёклае надвор'е сёння традыцыйны для цёплага лета, здаецца, якое яшчэ не наступіла, вадапой. Да, сябры, пытаюцца вы у нас у каментарах, колькі ж каманд у нашым дывізіёне, много недаездаў у першым туры, ці проста не адбыліся матчы. Сябры, для нас гэта таксама пытанне. Ведаю я, што Мінск-2 не будзе, дублёрны склад Мінска не будзе выступаць у нашым дывізіёне дакладна. 8 каманд, якія дакладна выступяць, это БФСТ, Энергетык, Макслайн, другі, аўтазаводзец Трактар, Юні, БДУ. Сённяшнія каманды Ураджайныя і Крумкачы яшчэ магчыма, але пакуль да канца не разумею, шчыра кажучы я, ці будзе прымаць удзел у розыгрышы Туркспор. І вось, атрымліваецца, мусіць быць 9 камандаў. Калі ўсё будзе добра, калі Туркспора не будзе, то атрымаем пульку такую з 8 камандаў, будзе цотная колькасць, быццам бы не будзе у нас ніякіх пропускаў тура. Карцей, сябры, бліжэй да канца чэмпіянату даведаемся, колькі у нас каманд. Здаецца, хто трапіць у плэй-офф, той сапраўды ўдзельнічаў. Не, я думаю, плэй-офф манетку будуць кідаць, Дзіма. Ну, ведаеш, вось так. І адразу ж у фінале можна манетку таксама кінуць. Но ведаеце вы, сябры, пра тое, з якімі цяжкасцямі пачынаўся ў гэтым сезоне менавіта для мінора, менавіта для другога дывізіёна ввогуле спаборніцкі этап. Ён то пачынаўся, то потым зноў не пачынаўся, то зноў пачынаўся. І вось калі ён нарэшце пачаўся, апынулася, што не ўсе каманды нават у гэтым фармаце згодныя гуляць. Ну, увогуле, здаецца, зразумець гэта цяжка, гэта трэба проста прыняць. Я думаю, Дзіма, па вялікім рахунку Netflix мог бы серыял зняць пра вось гэту гульню тронаў на пачатку сезона. Ну так, можна было зняць, ведаеш, такі фільм «Другая». А вось тут, здаецца, парушэнне. Нікіта Еремінак все ж таки Ерамінак, так, Ерамінак. Парушае правілы на Арсенію Старків. Давайте звернем увагу, уже не першы раз на Сеню парушаюць правілы. Разлічваем на тое, што можа быць адзін разочак гэта адбудзецца ў штрафной Ураджайнай. Зайцаў якраз такі на ўваходзе ў гэтую штрафную. Яго штурхае Мікалай Мікуліч. Што, удар ад брамы, да, хуценька выконвае яго, якраз таки уже недалёкім стрэлам, якраз таки Алексей Мохнач, і Ураджайна якраз таки свае з паловы будзе спрабаваць выйсці ў атаку, але бачым высокі прэсінг Крумкачоў і складана з-пад яго выйсці. Памылка ад брамніка Ураджайнай, трэба зараз тушыць гэты пажар, які апынуўся ля валоданняў Алексея Мохнача. Ну, а вось тут зноў парушэнне, здаецца, ці не парушэнне, але Януш Ладуцька зараз на газоне атрымаў ён непрыемны опять зноў атрымаў непрыемны толчок ён у волость спины. Да, подштурхнули наши капитаны и зычим по традиции здоровья. Дима, зноў жа, пакуль пауза, пакуль пригадали склад нашего дивизиона. Давай згадаем два матча этого тура, які уже отбылись. По-перше, БФСТ, с Дюшар БФСТ Динамо соступила литерально днями Энергетику с ликом 1-6. Это уже не то БФСТ, я глядел склад, это уже тех ребят, які гуляли два апошніх годы, я так разумею, пошли они там большасць на подвышение, у іншыя команды, нехто ў першую лигу нават. Это уже троху обновлены Дюжар БФСТ, и зноў уже складаная цяжкая такая параза ад Энергетика. И Макс Лайн 2. Ну, ведаеш, здаецца, што калі глядзець на лік, гэта, здаецца, і не то Энергетик, але буду рад, конечно, памыліцца. Не, Энергетик я так само, Дима, аналізаваў трошку склад, і бачу шмат знаёмых прозвішчах менавіта па нашай другой лізе. Пазней пра гэта, бо Мікіта Аўсяннік. Перадача ў цэнтр, і зноў добра гуляе Мікалай Мікуліч. Другое запар карыснае дзеянне ад гэтага футбаліста. Будем назіраць, як оно будзе далей. Ці здарыцца 3 запар. Паназіраем, можа быць, зараз ён будзе першым на мячы пасля чарговай падачы скутніка ад Мікіты Аўсяніка на стандарты. Сёння таксама мы разлічвае трэнерскі штаб, таму дзе там Януш, дзе Гардзей? Ну што, заўважылі ты, хто быў першы на мячы? Здаецца, што гэта былі адразу два футбалісты Ураджайнай. Аміката, падача на дальнюю, Елізаранка, ён адзін. Ёсць прастора, перадача ў цэнтр, удар! Оха! Гэта было прыгожа, гэта было цікава, гэта быў Гардзейчык. Вось ён, Лёша. Да, бачиш, атака, яка пайшла ўжо другім тэмпам, магла завершыцца тым, што лік на табло быў бы адкрыты на 28-й хвіліне, але пакуль маем, што маем. Лік 0-0. Ніколі з Ураджайнай не было проста.
Абараняемся зараз мы, мелі колькасную перавагу і важна не памыліцца. Куптик. Назад на Загмантовича. Загмантович так само бяспечна на Аусяніка. Ну а тут Януш. І он разбярэцца. Баранаў. Перадача прадказальная на самой справе. Вось уже не першы раз менавіта так дзейнічаюць нашы цэнтральныя паўабаронцы. І трэба зараз выходзіць пад прэсінга ўжо ураджайнай. Бо крумкачы высока сустракаюць. Гардзейчык. Куптик. Ёсць варыянты, ёсць Аусянік. Да ведаеш, калі так нехта з цэнтральных абаронцаў атрымлівае нашых мяч, я адразу прыгадваю добрым словом поза мінулы сезон і Кірыла Паўлючыка, які мог класнай дыяганалю распачаць атаку. Ну, там узровень майстэрства як бы быў велізарны, так бы мовіць. Бясспрэчны, здаецца. Ну а вось тут ужо і Ладуцька пачаў добрую пазіцыйную пакуль што атаку крумкачоў. Перадача на Мікату, удар вышэй за ўсё. Вышэй за ўсё, бо зараз нават тую шыльду, тую сетачную шыльду праляцеў мяч і вось балбоем зараз трэба ісці вось тую вось той падлесак, так, рошчу і там шукаць футбольны снарад. Да, у адрозненне ад матча мінулага тура супраць Трактара, які гулялі на Маяковцы, сёння хаця б маем балбояў, да? Трошку будзе ў нас больш рытмічная гульня, не будзе яна разбівацца такімі доўгімі паузамі. Заўважыў я так, што глядзелася апошняя гульня даволі такі цяжка, менавіта праз вось гэтыя вось паўзы, якія ўзнікалі пры кожным выхадзе мяча за межы поля, калі гэта было больш чым 5, здаецца, метраў ад броўцы. Ну а вось тут уже ураджайна нешта пыталася арганізаваць, таксама мяч праляцеў вышэй за ўсіх, вышэй за ўсё, і што мы атрымліваем? Атрымліваем тое, што Загмантович проста будзе вводзіць мяч у гульню. А вось тут і мяч з'явіўся, вярнулі, але гэта супраць правілаў. Два мячы на поле. Вось туды ж адкуль ён прыйшоў, зараз выбівае мяч футбаліст ураджайнай. Да, Дзіма, між тым, зноў жа рыхтуючыся да матчу, звярнуў увагу, што найлепшы бомбардзір супрацьстаяння ў крумкачоў ураджайных. Гэта ў нас хто? Это Іван Каленскі. І зазіраю я ў сённяшнюю заявку, і не бачу на вялікі жаль Івана Каленскага сёння. Не ведаю, па якой прычыне адсутнічае Каленскі. Ось, але факт застаецца фактам. І найлепшых бомбардзіраў этого супрацьстаяння няма. Таксама Ілля Лухвіч, адзін з братоў Лухвічаў, пакінуў склад гэтай каманды і цяпер... Наколькі я ведаю, медалігі. Ён зараз медалізе, так, ён зараз гуляе. Ну, што сказаць, таксама опцыя, таксама варыянт. Пад прэсінгам зараз Мохнач, Дарожка ішоў на яго смела, але не паспеў. Мохнач разбіраецца упэўнена. Нумар 4, Владислав Смалоўскі па флангу. Ну а тут уже і Ладуцька. А вось і Баранаў. Баранаў, як і добра пачынае атакі, але не ў гэты раз. Вось і выключэнне. Цікава, Дзіма, што ты называеш гэта медыафутболам. Я ў тым сэнсе, што глядзеў фотаздымкі матчаў дэ-медыа. Ну, заўзятараў там не болей, чым на нашым сённяшнім матчы. Я ведаю, нават вось праз медыафутбольную тусоўку дэ-медыа ввогуле не лічыцца добрай менавіта медыафутбольная каманда, і яна лічыцца добрай футбольнай камандай, бо так, шмат прозвішчаў мы адтуль ведаем. Удар па воротах! Здаецца, толькі метр ад штангі зараз раздзяліў гэты мяч, які паслаў Ілля Зайцаў моцна з-за межаў штрафной. Перспектыўная траекторыя палёта была ў гэтага мяча, але на вялікі жаль. Пакуль размінаюцца мячы са створам брамы, але мы чакаем. Давай, слухай, давай адзначым то, што мы не бачылі сапраўдных сейваў ад Алексея Мохнача, пакуль все ўдары, здаецца, ідуць па-за створам брамы, да? Ведаеш, самы суперсейф, які мы сёння бачылі, здаецца, гэта быў сейф ягонага абаронцы, калі ён адбіў мяч, які таксама адбілі ў Януша Ладуцьку, які яго таксама кудысьці там адбіў. Так, а вось тут атака зноў развіваецца, ўжо ёсць на Міката, якому чамусьці не даверыў зараз Дарожка гэты мяч і пераводзіцца мяч ужо на Елізаранку. Канешне, атака губляе гэтым самым тэмп, і таму Зайцу, даецца, трэба раскручваць усё па новай. Перадача небяспечная. Што, хто будзе забіраць падбор, робіць гэта Мікіта Аусяннік? Каму аддае? На Сеню Старікава, той назад на Януша. І што, ёсць магчымасць грузіць мяч штрафной, але няма высокіх футбалістаў там. Менавіта для такога варыянта развіцця падзей. Хто? Удар па воротах, Гардзейчык. Моцна.
недокладно. І знову ж Вітання Владимиру черговий Новицькому, удар так. поза створом брами. Слухай, Лёша, а мы насамрэч пакінулі такую інтрыгу пра матч гэтага тура, бо мы нагадалі, што БФСТ прайграў энергетыку з лікам 1-6, але не нагадалі, што Макслайн 2 перагуляў трактар з лікам 4-0. Ну ведаеш чаму? Мне здаецца, таму што за Макслайн 2 гуляе Александр Яцкевіч в гэтым сезоне, вось таму ён 4-0 і перагуляў. Ну хто б сумняваўся, ведаеш? Да, але сам Александр, здаецца, выніковымі дзеяннямі не адзначыўся ў тым матчы, але Ведаеш, гэта знаёмая... проста вайб перамогі, гэта вайб перамогі. Ну, варта адзначыць, што за Макслайн 2 не толькі Яцкевіч выступае, але таксама яшчэ адзін наш былы футбаліст. А Вячеслав Глеб, в этой ситуации уже мусить 3-е, 4-е, 5-е порушение правил на Арсению Старикове. Фиксуя головный арбитр. И что, может час уже достать желтую картку с кишени? Мабуть, і жовтую картку, але здається, ведаєш, що саме цікаве, то, що ми зараз можемо поназирати з тобою, мені здається, за прамим стрелом з штрафного. Нарешті, ведаєш, що прикметно. До речі, вертає, коли ми вернемося до наших былих футболістів, то, що Яцкевич, що Глеб, яны ўжо кар'еру завершили, але чамусьці ў другую лігу і Макслайн 2 все ж таки вярнуліся. І калі Яцкевич не гуляў толькі один сезон, то Глеб, здаецца, завяршыў кар'еру, ну, этак гады 4 ці 3 таму. Памятаю яго апошні раз дакладна за Арсенал з Дзяржынска, калі ён там, здаецца, дагульваў ужо, а вось і... Не удар, навес. Варыянт падачы, але безадресныя падачы гэта апынулася, мусіць некае непаразуменне атрымалася. З боку наших футболістаў, да, Глеб яшчэ ў тым ліку выконвае, наколькі я ведаю, абавязкі галоўнага трэнера. Ай-яй-яй-яй, вось гэтым назіраць ужо балюча, бо Няронскі выбегае 1-1. Гордейчик выпраўляе ён все, што можна было выправіць в гэтай сітуацыі, бо, здаецца, ўжо шмат хто убачыў перспектыву для того, как адкрыць лік гэтым матчы, і зусім не ў тыя брамы, якія найчасцей пагроза, здаецца, прыходзіць. Вось зараз піхае крышачку Януш Ладуська, здаецца, за гэты эпізод, і каму? Няўжо Арсенію Старыкову? Вось, ведаеш, чамусьці гэтай дынамікі я нават забыўся, а хто памыліўся? Ну, таксама не звярнуў увагі на гэта я, сябры, але ў каментарах заўжды можаце нам падказаць. А вось і зноў атака, зноў Гардзей, прошу прабачэння, Аўсянік, і зноў углавы. Да, бачу, у каментарах падказвае Ілля Кураленко нам, што Глеб яшчэ і трэнер у Макслайне 2. Ну, сапраўды, звярнулі мы на гэта увагу. Ну што, ёсць першая замена ў матчы? На 35-й хвіліне нумар 88 Артём Косач выходзіць гульню, а замест каго? Владислава Смолоўскага, так. Так, флангавы гулец, які, дарэчы, не першы сезон уже праводзіць у Ураджайнай, сыходзіць зараз і саступае Артёму Косачу, якога мы таксама ўзгадвалі ў апошнім сезоне, таксама, здаецца, у складзе Ураджайнай. Ну што? Ну, так мякко вымушаная замена, наўрад ці нечым не задаволены галоўны арбітр, хаця варта і... Магчыма, на пасляматчавым каментары ад яго мы і пачуем, чым жа была звязаная вось гэтая такая ранняя замена, якая адбылася калі на 37-й хвіліне матча. Тут уже, ведаеш, здавалася, можна было і перапынка пачакаць, калі ты ўжо не задаволены гульнёй. Ну, ведаеш, здаецца, што крытычнага нічога Смалоўскі не рабіў. Хаця, вось, калі мы паназіраем, все ж такі з яго фланга даволі шмат пагрозы сыходзіць. А вось зноў падача, і зноў мяч застаецца ўверху, мяч застаецца ў паверсе, мяч застаецца для Януша Ладуцькі. Спецыяльна, але... Зайцаў чарговы раз надзейна гуляе, не толькі на крэатыў працуе гэты футбаліст, але ў разбурэнне. Ураджайна адбылася замена. Поле пакінуў нумар 4 Владислав Смолоўскі. Дзякуй за гульню. Ну, вось так, падзякавалі за гульню Владиславу Смолоўскаму. Так, мы ўжо казалі, што пайшоў замест яго Артём Косач. Але, ну, увогуле так. По фактуры все правильно было сказано, калі вы чулі, мы звычайна не перабіваем дыктара. Чаму? Таму што просто, здаецца, на смежных частотах, так, мы працуем з дыктарам, таму вельмі друг другу перашкаджаем, калі у нас супадаюць наши уключэнні ў гэты матч. Дадзіма, зноў жа, пакуль ёсць пауза, давай яшчэ зноў жа звернем увагу на тое, як жа Ураджайна правяла мінулы сезон.
Сябры, нагадаю, што гулялі мы з этой камандай разам у адным мінскім дывізіёне другой лігі. Нічога не змянілася. Да, і ўраджайна ў тым годзе заняла 6-й радок, калі не блытаю. Я набрала 20 пунктаў, эта каманда. Станоўчы быў баланс забітых, пропущенных, шмат забівалі, в прынцыпе, немало пропускалі. Ось, то бок вясёлая такая каманда, з якой, ну, лёгка, я не памятаю, каб нам хоць раз было. Агулам, 6-й матч мы сёння з вами назіраем. Дагэтуль зазналі 4 мы перамогі, была одна нічия ў асноўны час, это тая самая нічия ў кубку, якая скончылася паразай у серыі пенальці. І не гледзячы на ўсё гэта, розніца мячоў там 9-4, то бок, разумееце, сябры, заўжды на тоненькага, 1, ну максімум 2 мячы розніцы ў гэтых супрацьстаяннях. Акрамя, здаецца, хатняга матча, які прайшоў амаль што год таму, які мы перамаглі з лікам 4-2. Таксама быў вельмі цяжкі матч, але мы дажалі. Да, мусілі адыгрывацца ў тым матчы. Спадзяюся, сёння такі сцэнар мы не пабачым. Хаця, скажу шчыра, калі будзе перамога за нашай камандай, то я гатовы для любога сцэнару. І што, няма парушэння правілаў на Іллі Зайцеве, не здымае свае рукі, не свісціць Вячеслав Наронскі. Наміката, падача на дальнюю, яшчэ одна скидка, і вось хто там. Дорожка не дацягнуўся, эмацыйна мяч выбіў зараз, але ён застаецца на той же самой палове поля, тому что будзе чарговы вуглавы. Да, уже мусіць, ну, тотал больш за 5 дакладных кутнікаў мы прабілі, я думаю, уже 6 ці 7. Нават амаль што 10 ужо. Так, ёсць прэтэнзія зноў по другому мячу на поле. І зноў хто? Аўсянік ля мяча. У штрафной все наши великаны, все наши гиганты, але разгуляли зноў Зайцева. Отсюда можно и пробить. Подача мягкая. Файная траектория палёту, прыемная, пад наўпроставы стрэл галавою, ці нават пад бісіклету пры жаданні было зараз. Але не знайшоў адрасата, патрэбнага адресата Ілля Зайцев. І давайте звернем увагу, што папярэдні кутнік з супрацьлеглага флангу выконаў уже не Аўсянніка, а Елизаренко. То бок і такі варыянт выканання будзем назіраць мы сёння, магчыма. Ну ось якраз Елизаренко падае, зараз памыляецца на выхадзе Мохнач. І тут ужо Дорожка до конца дагуляў гэты эпізод. Зараз крумкачы, здаецца, будзе зноў высока сустракаць, як они сёння і робяць даволі паспяхова, і ураджайны зноў прыйдзецца з цяжкасцямі выходзіць з абароны, і гэта зараз не атрымліваецца, здаецца, бо Дорожка зноў дажымае амаль што да кутавога сцяжка зараз. Каго ён даціснуў? Здаецца, што вось нумара мне, на жаль, не бачна. Футбаліста блакітнай футболцы. А аўтвар я гэтага футбаліста, на жаль, ўсё яшчэ не пазнаю, хоць і прайшоў амаль што цэлы тайм. Ведаеш, а вось час ляціць даволі лёгка, даволі цікава, даволі хутка. Вось такімі памылкамі будзе ісці, здаецца, яшчэ хутчэй, бо не разабраліся зараз футбалісты Крумкачоў. Ладудька прыйшлося гуляць таксама рызыкоўна, таксама, ведаеш, толькі на свой страх і рызыку, але выбіваць мяч і ў такое становішча, якому апынуцца не хацелася, бо стандартнае становішча вуглавы. Ну што? Денис Лазюк ля мяча, і што? Будзем назіраць мяркую падачу. Усе футбалісты, акрамя Дорожкі, ў нашай штрафной. І што, здаецца, Аўсяннік здымаў гэты мяч. Так, на яшчэ адзін кутнік будзем назіраць мы з вамі. Значыць, сапраўды, Мікіта Аўсянік быў першым на мячы. Добра шукаў Лазюк Няронскага зараз і знайшоў, але знайшоў яго таксама і Аўсянік, ужо як абаронца, ужо у штрафной. Ну, а вось зараз крычаць, што хутчэй. Хутчэй, ну сапраўды. Конечно, разумеем мы тое, што футбалісты стаміліся і праз надвор'е, праз сонечнае надвор'е, якое сёння суправаджае гэты матч. А вось гэта падача зноў, і на падборы, здаецца, ураджайная. Не вырашыў біць адразу футбаліст ураджайнай, прабіў, ці аддаў перадачу такую, ці прабіў. Але дрэнна, што тое, што іншае. А мяч на другім паверсе, наколькі звярнуў увагу, Алексей Баранов здымаў. Лёшын узрост, які ўзрост, Лёшын рост якраз таки дазваляе менавіта так дзейнічаць. Сарікаў на Аўсянніка. Можа, надышоў час выйсці сваю выніковую атаку і адкрыць лік на самым канцы першага тайма. Коске недакладна направа на Елизаренко.
І ведаеш, зараз здаецца, што супраць Коскі нават хтосьці заўважыў гэта, так, і суправадзіў гэта сваёй эмацыйнай рэакцыяй. Канешне, жадаем Коскі ўсё ж такі сабрацца, бо шмат ад гэтага футбаліста сапраўды чакае і трэнерскі штаб, наколі мне вядома, і кіраўніцтва клуба, ну і, канешне, заўзятары. І, дарэчы, канешне, футбалісты, як Коскі, заўсёды да сябе увагу прыцягваюць. Ну, здаецца, вядома, чаму. Баранаў на Елізаранку. Няпростая сітуацыя, якой разабраліся нашыя футбалісты. Вось зараз ёсць магчымасць у Коскі аддаць перадачу на Аўсяніка. Чаму ён гэтага не робіць, яму Коскі вядома. Наміката чамусьці зноў затрымаў мяч, зноў спрабаваў перагуляць футбаліста Ураджайнай. Гэта было, здаецца, не абавязкова. Вось зараз раджаджаць сітуацыю трэба у Джо Янушу Ладуцькі. І зноў ён гуляе проста ў аут. Ураджайная умацоўваецца на апошніх хвілінах на палове поля Крумкачоў. Ужо не першая пазіцыйная атака, увогуле, якую праводзіць гэтая каманда. І трэба адзначыць тое, што кожная атака ў сябе такую патэнцыйную пагрозу, канешне, нясе, бо Ураджайная заўсёды магла гуляць не вельмі ярка, але даволі все ж таки эфектыўна. Бэра на Зайцева, ці паспее ля да мяча, на вялікі жаль не паспявае. Уже, я думаю, Дзіма, цягам 20-30 секунд побачимо ля броўкі рэзервовага арбітра Віталя Іванова, прабачце, сябры, які пакажа, колькі ж часу будзе дададзена да першага тайму. Але мусіць не бачу, каб кранаў ён табло, таму, магчыма, і нічога не дадаць да першага тайма галоўны арбітр Вячеслав Наронскі. І 45 без усялякіх кампенсаваных мы сёння адгуляем. Зноў мяч у Крумкачоў, зноў аут, пасля памылкі ўжо нашых футбалістаў. І што, трэба пачынаць ад сваёй печкі, здаецца. 2 хвіліны дададзена галоўным арбітрам да асноўнага часу. І зараз, ведаеш, такое супрацьстаянне, здаецца, ўжо не толькі футбольнае, але і заўзятарскае на трыбунах, бо скандуюць нашыя футбалісты, а нашыя заўзятары скандуюць заўзятары Ураджайны. Досыць прыемна ўвогуле в такой атмасферы глядзець футбол. Ну да, не дарэчы, чую. нядрэнны сёння, адзначым. Не чуем мы з табой аднаго, буду шчырым, я нават, лічуючы проста такое перагуканне абодвух сектараў. І, слухай, я трошку не разумею, я, можа, праспаў тайм, а за што там 2 хвіліны было? 2 хвіліны, ну, здаецца... За это безліч удараў па браме і за паўзы, якія ўзнікалі. Сапраўды цікава. Бо я не бачу, каб некаму там дакладна дапамогу аказвалі. Можа, я нешта прапусціў, сябры, падказвайце, можа, прыпякло на сонца. Ладно, не гэта істотна. Ведаеш, не, там знаходзіўся на газоне Януш Ладуцька аднойчы. А зараз зноў небяспечны момант, Могнач, упэўнена. На штанге няма нікога, туды пайшоў ці то удар, ці хос скідка ад кагосьці з футбалістаў Крумкачоў. Здаецца, гэта быў ці то Мікіта Кухцік, ці то Яўген Гардзейчык. Януш Ладуцька ў гэты раз да мяча так і не дабраўся. Елізаранка пад прэсінгам будзе гуляць зараз і гуляе, амаль што паспяхова. Так. Да, сябры, калі хочам займець яшчэ адну атаку, тут трэба рабіць гэта неадкладна, бо ўжо 47-я хвіліна да заканчэння падыходзіць, і ўжо рана ці позна, цяг бліжэйшых секунд пачуем мы свісток на перапынак, але хацелася б сысці ўсё ж такі на перапынак з перавагай у ліку і скарыстацца магчымасцю на апошнюю атаку Зайцу. Зайцаў падае. І што? Нічога не заўважыў зараз галоўны арбітр. Барацьба ў цэнтры поля, якую суправаджае свісток арбітра на перапынак. Ну што, цікавы тайм паглядзелі. 0-0 пакуль што на табло, але ўсё ж такі гэта было цікавае. Ведаеш, адзінае, што мне не падабаецца, што сцэнар тыднёвай даўніны пакуль паўтараецца, валодаем перавагай, ствараем моманты, але пакуль не забіваем. Ведаеш, сапраўды ёсць такі момант, ствараем, дамінуем, але таксама прапускаем і небяспечныя контратакі суперніка, як было і ў апошнім матчы. Канешне, хочацца верыць у тое, што ў гэты раз сцэнар будзе іншым, але пра гэта мы даведаемся ўжо ў наступныя 45 хвілін, а пакуль што сыходзім на перапынак.
Євген. Ага. Што сябры, вяртаемся на другі тайм. Матч Крумкачы ўраджайны, другі тур чэмпіяната Беларусі ў другой лізе, мінскі дывізіён, і адбудзецца ў нас на самом пачатку этого тайма замена ў складзе футбольнага клуба ўраджайна. Гэты матч для вас каментую я, Алексей Борисевич, і мой сённяшні напарнік Дима Подгорны. Дима, што за замена адбылася ў нас? Замена адбылася ў складзе ўраджайнай. На поле выйшаў Артур Жабінскі, нумар 34. Дасведчаны даволі футбаліст, які шмат часу гуляў у АЛФ. У другой лізе гуляў ён не толькі за ўраджайную, а яшчэ і за футбольны клуб БДУ, які таксама з намі неаднойчы гуляў. Ну, а што тычыцца таго, хто сышоў, вось зараз мне здаецца, патрэбна гэта вызначыць, бо не ўбачыў я... 19 номер, Владислав Колясінскі, калі не блытаю, насінскі, а? Ведаеш, вы што... Атака нашай каманды, пра гэта пазней. Даша Касуке! Не туда. Та, магчыма, той момант, калі здавалася, лепш было не чапаць, мяч было больш небяспечна. І што? Ну, ведаеш, вось зараз, здаецца, другі шанец нам дае галкіпер ўраджайнай Алексей Мохнач, а сапраўды, вось ведаеш, Калясінскі, які сышоў з поля, я вось не прыгадваю яго чамусьці на поле, яго, здаецца, проста не было бачна. Не ведаю чаму. Мабыць, мы яго не заўважылі, а мабыць, ён сапраўды быў такі незаўважны, што Ілля Рахманаў вырашыў, што сённяшні матч ён не працягне. Артур Жабінскі атрымлівае свой шанец. Футбаліст гэты не так часта выходзіць у стартавым складзе, большасці ён узмацняе гульню з замены. Гэта ўжо не першы сезон менавіта так, але здаецца, што ў кожным матчы з крумкачамі, калі я не памыляюся, ён на поле з'яўляўся. Вось. Да, і пачынаем другі тайм роўна так жа, як мы пачыналі першы, то бок з валодання мячом на палове поля ўраджайна, але зноў жа спадзяюся, ў адрозненне ад першага тайма канвертацыя момантаў у галявыя будзе нашмат лепшы. Ну што, Аўсянік? І яшчэ ёсць мяч у нашых футбалістаў, быў мяч у нашых футбалістаў, застаецца ён у Зайцева. Зайцев добра на Елизаранку. Елизаранка ў цэнтр пад штрафную. Баранаў выходзіць, амаль што выводзіць 1 на 1. Януша Ладуцьку. Здаецца, не Баранаў, а Гардзейчык гэта рабіў. Так. Што адзін, што другі футбаліст высокі і могуць згуляць галавой. Ведаеш, вось, на жаль, са спіны іх ввогуле адрозніць даволі цяжка, тым больш, што ў іх даволі падобныя нумары. Так, калі ты не разлічыў там, ці гэта 8, ці гэта 6, ввогуле незразумела. Ну што той футбаліст, што гэты яны актыўны в гэтым матчы. Дима, слухай, тайм толькі распачаўся. Давай нагадаем тых, хто недавно далучыўся да матчу, у якіх жа складах выступаюць каманды. Калі не супраць, то распачну са склада гасцёў. Ураджайна сёння выступае ў наступным складзе нумар 31 Алексей Мохнач, бароніць браму гэтай каманды. Нумар 2 Мікіта Ереміна, калі не блытаю націскі, а 3 Даніил Метелец, 4 Владислав Смолоўскі, 6 Александр Шишко, на хвіліначку найлепшы бомбардзір другой лігі мінскага дывізіёна ў мінулым сезоне. Так-то 15 Артур Сарамаха, 17 Денис Лазюк. Да, Лазюк. 34-й, здаецца, ўжо Артур Жабінскі, таму што Калясінскі сышоў. 20-й Мікалай Мікуліч, 77-й капітан каманды Степан Неронскі, 95-й Антон Боскін. Згадаў я 4-го Смолоўска, але таго памянялі. Артём Косач замяніў нумар 88 яшчэ ў першым тайме. У Крумкачах за замен не было, таму Дзіма агучкалі ласка, у якім складзе каманда распачала матч, у якім яна працягвае яго. Так, здаецца, што гэта будзе надта проста. Вось зараз мы паглядзім, чым скончыцца эпізод. Скончыўся ён жоўтай карткай, бо надта груба зараз згуляў супраць Аўсяніка. Мікіта Аўсяніка, хтось з футбалістаў, гэта, здаецца, Нікіта Яромінак. Еремінак, все ж таки, Дзіма, складанае мне кожны раз вымаўляй, дай. Я бачу, што ёсць складанасці у цябе з гэтай прочым. Давай, пакуль ёсць пауза. Так, ёсць пауза, сапраўды. У варотах сёння гуляе Віталій Зігмантович, нумар 1, 3 Мікіта Аўсянік, 5 капітан каманды Януш Ладуцька, 7 Касукіна Міката, 8 Арсень Старыкаў, 10 Ілля Зайцаў, 16 у цэнтры абароны Яўген Гардзейчык, 18 Алексей Баранаў, 21 Яўген Елизаранка, 33 нападнік Даніл Дорожка і 96-й таксама абаронца Мікіта Кухці, галоўны трэнер каманды. Ну тут, я думаю, все вы ведаеце, Сергей Васильевич Казека. Барацьба ў цэнтры. Паджаў крышачку барану свайго суперніка, але той разабраўся. На Жабінскага мяч аддаў. Жабінскі мяч згубіў зараз у цэнтры. Вось такі вось выхад на замену атрымаўся Жабінскага, а тут ужо і
становішча па-за гульнёй у Іллі Зайцева, але ці адмяняе гэтага факта, што з парушэннем правілаў, здаецца, згуляў супраць яго Артём Косаш, нумар 88. Кожны раз называю нумар, каб все ж таки прасцей было ідэнтыфікаваць не зусім знаёмых нам футбалістаў. Да, і зноў жа сябры для тых, хто раптам глядзіць гэты матч і не разумее who is who, то Ураджайная сёння выступае ў блакітным камплекце форме ўласцівым гэтай каманды, здаецца, нябесная, менавіта такая мянушка ў гэтай каманды, а Крумкачы ў сваім хатнім чорным камплекце формы. Што, божачкі, так доўга ля мяча таго перамінаўся з нагі на нагу Аўсянніка па выніку пакінуць яго Віталю Зыгмантовічу, які будзе хутка, хацелася верыць, уводзіць мяч у гульню. Насамрэч, я думаю, да, не трэба цягнуць нам час і не адкладаць на потым, так бы мовіць, узяць браму Ураджайнай, бо пакуль не бачылі мы гала ў сезоне ад Крумкачоў, да, ўжо другі матч, так, чацвёрты тайм гуляем. Нават ужо неяк трывожна, ведаеш, бо ўсё ж такі ввогуле ў апошнім матчы Крумкачы, колькі я заўзею за Крумкачы, упершыню не тое, што не прайгралі, яны не перамаглі, вось, а яшчэ і прайгралі. Так, першы матч у сезоне, здаецца, бо дагэтуль Крумкачы ў першым матчы некалькі гадоў запар перамагалі, прычым у большасці сваёй упэўнена. Баранаў, ёсць прастора, ёсць партнёры, наперадзе ёсць Дарожка, Дарожка памыліўся, зноў Ураджай на мяч, длінная перадача наперад, Кухцік. Да, важна не памыліцца ў гэтай сітуацыі. Кухцік гуляе упэўнена. Але вось тут ёсць праблема з партнёрамі, бо на Міката ўжо ў барацьбе трэба на Мікаце выходзіць. Ну а тут, канешне, парушэнне правілаў. Артур Сарамаха жоўтую картку атрымлівае. Так, здаецца, не самы грубы фол, але такі, ведаеш, даволі паказальны. Мне так ідзе здалося, што другі нумар атрымаў зараз картку, не? Не, гэта быў Артур Сарамаха, нумар 15. Так, да, бо ён якраз гуляў. А вось, што тычыцца Нікіты Ерамінака, ну тут ён ужо атрымаў картку, сапраўды, але хвілін 5 таму, амаль самым пачатку другога тайма, бо груба згуляў супраць, вось ужо нават не памятаю супраць каго, ці то Аўсянік быў, ці то Ладуцька. Дзіма, слухай, пакуль гульня развіваецца і лік на табло 0-0, я думаю, варта адзначыць, такім жа можа ўзмацніць гэту гульню Сергей Казека, пра гэта пазней. Гэта пазней. Прапускаў на Міката, ведаеш, вось калі не трэба прапусціць, прапускае, калі трэба, то не. Вось такое, але ладно, зараз абараняемся мы шчыльна, гэта робіць якраз такі Яўген Гардзейчык. І што, адбяруць нашы футбалісты мяч? Не, па выніку Ерамінак з мячом, пас на 17-й, это Денис Лазюк. Але, дзякуй Богу, за правае становішча па-за гульнёй, бакавы арбітр, і у любом выпадку, калі што, гол залічаны не быў бы. Дык, Дзіма, давай паглядзім ўсё ж такі, кім Сергей Казека сёння можа ўзмацніць якраз такі гэтую гульню. Ну, Кирилл Хоміч, это такая опцыя на нейкі крайні выпадак, а так Денис Рудзянок, нумар 13, Ростислав Серы, якраз такі з тых футбалістаў, якія могуць абвастрыць гульню. 44-й Константин Куймаў, 77-й Вячеслав Попава, 79-й Алексей Яўзрезаў, 89-й Сергей Лынько і 99-й Артур Лукашевич. Слухай, ну пераважнай большасці такія паўабаронцы ці нападнікі. Ці нават абарону, калі што, але... ратаваць няма каму. Ну, ведаеш, пакуль што, здаецца, і не трэба, а вось тут спрэчна, ці быў там афсайд, але вось Дарожка зараз у ім апынуўся. Вось ведаеш, што я адзначу тое, што ўзмацняць атаку ёсць кім, бо можа выйсці той жа Сергей Лынько, які ў апошнім матчы выйшаў на апошніх хвілін 20, але паспеў гульню абвастрыць. Здаецца, што застаў усе два прапушчаных гола, ці апошні прапушчаны гол, і адзін мяч таксама адгуляў. Ну і, канешне, Ростислав Серы, таксама нападнік, які пакуль што за Крумкачы ў афіцыйных матчах ввогуле не забівае. В апошнім сезоне ён ввогуле першую частку сезона адгуляў, нічым не адмеціўся. Я маю на ўвазе результатыўныя дзеянні, а вось у гэтым сезоне будзе старацца, здаецца, адгуляцца за тое, што было ў сезоне 23-го году, но будзе цікава паглядзець. Няронскі, перадача, Жабінскі, на фланге, падача, Кухцік, а на падбор Ерамінак,
Зноў стрэл моцны, але значна вышэй. І здаецца, што значна вышэй таму, што быў рыкашэт, і зараз прызначае ужо Наронскі, прызначае вуглавы. Да, у бліжэйшай паўзе, мяркую, у нас будзе двайная замена аж до складзе Ураджайнай. Будзе пауза, тады разберем, хто на полі з'явіцца. Згадаў tu Ростислава Сера, здаецца, у кубкавым матчы год таму якраз такі першапачаткова гол нашай каманды на Ростислава запісалі, толькі потым там пасля відэапрагляду пратакола зразумелі, што ўсё ж такі аўтагол быў у той сітуацыі, давай назіраць за падачы. Так, гэта якраз была гульня супраць Ураджайнай. Так, я нават памятаю гэты гол, сапраўды, але потым прыйшлі да высновы, што ўсё ж такі забіў не серы. Ну а вось гэта ўжо цікава, гэта ўжо атак Крумкачоў, гэта Зайцаў на хуткасці можа аддаваць на дарожку, дарожка ўжо закрыты, Зайцаў сера абманных руха, удар па варотах! Які сэр ад Алексея Мохнача! Да, на вялікі жаль, не было каму замыкаць якраз такі гэтую перадачу са склада нашых футбалістаў. Ну што, завяліся заўзятары, завяліся, спадзяюся, і футбалісты, і скарыстаюцца гэтым імпульсам атрыманым у гэтай атацы, каб ўсё ж такі развіць гэтую перавагу на табло. Баранаў. На Кароткая Старікова. перадача. А той недакладна вяртае на таго ж Барана. Ну што, мяч за намі. Будзем уводзіць мяч за бакавой, і што, дае дазвол на двайную замену галоўны арбітр Вячеслав Наронскі. Так, перадусім, давай адзначым, што уладальнік жоўтай карткі, чалавек, прозвішча якога нам было складана вымаўляць, Мікіта Еремінак, поле пакідае, замест яго ў гульню уступае Нумар 10 Евген Воробьёў, здаецца. Ну і нумар 22 гэта Ілля Ануфрыяў. Таксама ветэран, здаецца, Ураджайнай. Ён выйдзе замест, а вось гэта цікава, замест каго? Александра Шишко, найлепшага бамбардзіра якраз такі другой лігі ў мінулым сезоне. На хвіліначку. Ну цікава, это што, значыць, пра тое, што разліка на перамогу сёння няма? Ну ладно, не так добра мы ведаем Ураджайную, з чым звязана эта тактычная перастанова. Сезоне. Так, тут все мяняецца ад сезона да сезона. Ну слухай, ведаеш, наогул у дадатку Беларусь футбол Шишко найлепшы бамбардзір зазначаны па пазіцыі як абаронца. Ведаеш, вось я бачыў і тое, што нападнікі былі адзначаны як брамнікі і шмат чаго яшчэ. Ввогуле, нават на афіцыйным сайце АБФФ доўгі час заставаўся склад Крумкачоў, здаецца, 19 ці 20 году. Тыя футбалісты, якія ўжо, ну, відавочна не гулялі за наш клуб. Ну, 2 гады таму гэтыя футбалісты ўсё яшчэ чамусьці на сайце АБФФ былі у складзе Крумкачоў. Але гэта ўсё пытанне тэхнічнае. Скидка, Зайцаў на дарожку, Зайцаў! Можна пакуль вельмі ўдала камбінуюць нашыя футбалісты з мячом. І на падборы Жабінскі. Жабінскі, які зараз у сэндвічы такім апынуўся паміж Елізаранкай і Баранавым. Баранаў у прэсінгу. Ураджайна 32 замены. Поле покинули. Номер 2 Микита Еремінак. Ух, як зараз гуляе смела, агрэсіўна Евген Гардзейчык і зрывае сваю порцыю аплодысментаў ад трыбунаў. Ну а вось тут уже парушэнне правілаў. Зайцаў заўсёды актыўны ў барацьбе, зараз як пацярпелы. Да, і звярні увагу на тое, як эмацыйна рэагуе Ілля Рахманаў, галоўны трэнер Ураджайнай, на гэта парушэнне правіла, якое, здаецца, было максімальна відавочным. І што, нейкія размовы вядуць футбалісты Ураджайнай. І, дарэчы, хто прыйшоў спрэчыцца, сварыцца, скажам так, гэта Артур Сарамаха, той чалавек, які ўжо атрымаў жоўтую картку. Не хапіла смеласці ў галоўнага арбітра паказаць другую жоўтую, бо это былі відавочныя выказванні ў адрас аднаго з арбітраў, што, ну, вядома, мусіць карацца жоўтай карткай. Ну так, і нават зараз, а вось жоўтую картку ведаеш, хто атрымае? Толькі што хацеў сказаць, галоўны трэнер Ілля Рахманаў атрымлівае жоўтую картку за спрэчкі. Вось яго ўжо не пашкадаваў Вячеслав Наронскі ўжо, прашу прабачэння. Ну, ведаеце, ад кантэксту залежыць, я думаю, што вядома, пра каго я кажу, калі звучыць прозвішча Наронскі ці Няронскі, гэта ўжо не так важна. Ну што, нават спрэі ёсць у Наронскага, гэта вам не аматарскі ўзровень. Да, давай звернем адразу яшчэ ўвагу на тое, хто зараз будзе выконваць гэта стандартнае становішча, не Мікіта Аўсяннік. Мікіту наогул трэба пашукаць на полі, ці не адбылася ў нас там у перапынку замены. На падборы, падача.
Ведаеш, то, што на далейшым фланге, а вось Аўсянік, а вось і удар, але міма. Да, менавіта Ще там- такая думка і прашмыгнула ў маёй галаве, што будзе чакаць падбор якраз такі Аўсянік, бо можа здалёк прыкласціся ён, але чакаем удараў не толькі ад яго, але ад Алексея Барана, ад Сені Старікава. Старікаў, мусіць, стварыў самы небяспечны момант першага тайма, памятаеш той удар, які трапіў у штангу. Памятаю, конечно, памятаю. На самым пачатку матчу, мусіць, вастрэй потым і не было. За гэты момант, і гэта, мусіць, якраз такі быў адзіны сейф у тым матчы, ой, дакладней, ад Алексея Мохнача ў першым тайме. Ведаеш, ну вось у другім тайме ён таксама выратаваў каманду, гэта нагадаем. Ілля Зайцаў ледзь не адкрыў лік нарэшце ў гэтым матчы. Дорожка. Дорожка, мне здаецца, ведаў ужо, што будзе зараз свісцець Вячаслав Наронскі. Відавочным быў фул, і таму не моцна ён там намагаўся барацьбе нешта для сябе выйграць. Проста спыніўся на месцы. А вось ізноў Ілля Заранка. Зноў ён выконвае стандарт. Магчыма, ведаеш, пасля перапынка адбылася нейкая такая замена Мабыць, проста выканаўцы. разбіліся па флангам, таму што ўсё ж такі адзначым, што гэта правая палова поля, а там гуляе Ілля Заранка. Падбор на Міката. Вельмі Не далёка прайшоў. адпускае мяч ад сябе. Перадача наперад. Перадача добрая, але дрэнны прыём ад свежага гульца Яўгена Вараб'ёва. А вось гэта Аўсянік атрымлівае па нагах, здаецца, але нічога, ніякай рэакцыі ад галоўнага арбітра няма. Ён паказвае зараз тое, што трэба уводзіць мяч у гульню ад брамы. Ну, трошку не паважаю сябе, да, я паразмаўляць з сабою сёння Вячаслав Наронскі. Мне здаецца, ведаеш, раз, даў два, дык і пачнуць усе налева-направа з тобою размаўляць. І балбой нават такімі тэмпамі. Ну, мабыць, мы пойдзем потым пагутарым з галоўным арбітрам. Спадзяюся, не будзе ні ў якім разе нагоду. І давай, да, яшчэ на што Мабыць, ёсць пытанне. На што яшчэ хацеў звярнуць увагу? Што трэба быць пільнымі нашым абаронцам, таму што правільна ты адзначыў, што свежы 10-й нумар Яўген Вараб'ёў, ён якраз такі у нападзенні дзейнічае, таму пры магчымасці можа збегчы. Якраз такі перад матчам Казяка я адзначаў, што хуткасці ў нашых цэнтральных абаронцаў не самыя высокія, не самае моцнае, гэта іхняе месца. Але ўсё ж такі адзначым тое, што як мінімум Януш Ладуцька мае рацыю, як займаць пазіцыю. Таму мне на самой справе даволі спакойна. Ўсё ж такі, хаця хто яго ведае. Хуткія атакі, ад якіх не застрахаваны ніхто. Што, у нас цяжкая артылерія рыхтуецца на замену. Сябры, магчыма, бачыце, вы ўжо ў кадры на броўцы Сергея Лынько. Каго заменіць, даведаемся зусім хутка, пакуль Зайцаў Елизаренко! З убойнай пазіцыі зараз не забівае Елизаренко. Метраў 15 было да брамы. І зараз трэба включацца зноў гульню, бо пачынаецца атака ўжо ураджайны. Жабінскі з мячом. Жабінскі не хутка, але ўсё ж такі лезе зараз барацьбу. Чамусьці Жабінскі, але вось ведаеш, хтосьці там нават пасмяяўся. Жабінскі барацьбу ў выніку выйграў і мяч далей пратаўкнуў. Да, там ужо сустрэлі наступнага гульца. Там ужо крумкачы пачалі сваю атаку. Ці не можна назваць гэтыя пасы атакай, я не ведаю, але крумкачы зараз з мячом. Кухцік. Да, ведаеш, фільм Зідана у выкананні Жабінскага такое было пачуццё, што яго ў слоумо глядзеў вельмі запаволена, ён рабіў это якраз такі тэхнічны прыём. Але ж пераможцаў не судзяць, а пераможцам ён выйшаў з той сітуацыі. Зайцаў з мячом на флангу, шукае дорожку, не знаходзіць і мусім забіраць падбор мы. Баранаў скідвае, атрымлівае штуршок у спіну, нічога няма ў этой сітуацыі. Зноў з мячом Зайцаў. Хто ж будзе адрасатам яго на перадачы? Елизаренко. Выдатная перадача на Елизаренко. Елизаренко, можна страляць. Елизаренко! На Міката мусіў замыкаць зараз дальнюю штангу, але хутчэй за яго там аказаўся Алексей Мохнач. Не штурхаў уже, не чапаляў Арсень Старікаў, футболіста ураджайна, як падалося мне. Ладно, Дім, давай адзначаць замену, карткі няма, таму ўсё ж такі ўсё добра. Жабінскі на газоне. Тым часам Даніл Дорожка пакідае замену па пазіцыі, пакідае поле і саступае месца Сергею Лынько, нумар 89. Давай падзячым Даніка за гульню.
Вялікі аб'ём працы ён выконваў, дзе трэба апускаўся за мячом, але разлік казекі якраз такі на Сергея Лынько. Я так разумею, за тыдзень фізічныя кандыцыі палепшыліся ў Сергея Лынько, таму 25 паўнавартасных хвілін ён атрымаў, а нават і болей, я думаю, з улікам дададзена час. Болей, так. Ну, вугле відно, для Сергея Лынько, здаецца, і хвіліны хопіць, каб як мінімум стварыць небяспеку. І што, на газоне Віталь Зигмантович? Гэта ўжо сітуацыя вельмі нядобрая, бо здаецца, што галавой сутыкнуліся галавамі Віталь Зигмантович і нападнік ці не Евген Воробьёў гэта. Але не, паднімаецца зараз Віталь Зигмантович. Зычым здароўя абодвум футбалістам. Як небяспечна зараз гэта выглядала. Зигмантович сутыкнуліся галавамі, ось я як і кажу, і нават здаецца, што на нейкую секунду страціў не то што прытомнасць, але кандыцыі. Просто Зигмантович не здольны быў падняцца самастойна. Адразу ж партнёры пачалі яго пераварочваць на ўсялякі выпадак, і трэба адзначыць тое, што аператыўна зрэагаваў Вячеслав Наронскі, адразу падазваў медыцынскую брыгаду, якая, здаецца, сёння крышачку скарочаная. У нас заяўлены Эдуард Калілец у якасці урача каманды сёння, але я чамусьці на полі зараз яго не бачу, хаця, здаецца, бачыў перад матчам. Не так істотна гэта, бачым на полі і Олега Давідовича. Гэта самае галоўнае, конечно. Таго, хто сёння замяняе, выконвае абавязкі Эдуарда Александровича. Калілца. Так, Эдуарда Калілца, конечно. Доктор, які здаецца, сезона 2020 з намі. Да. Слухай, ну насамрэч, трошку переживаў я, конечно, за гэты выхад, далёкі выхад ад Віталя Зигмантовича. Ужо лічу, што за межы штрафной вылятаў ён, баяўся я, што можа гэта скончыцца нечым небяспечным. Але, здаецца, все на газоне, все якраз такі з гэтага газона падняліся і здольныя працягнуць гульню, таму добра, што сітуацыя скончылася без стратаў у складах каманд, бо, здаецца, у першым тайме мусіць была ўсё ж такі вымушаная замена. Абараняемся мы. Евген Гордейчик скидывае грудзямі сабе гэты мяч і шукае адрасата перадачы. На каго ж ён это аддаваў? Ну, здаецца, што ўсё ж такі в напрамку Сергея Лынько, які нават включыўся в эпізод, але адразу ацаніў абстаноўку так, што ўсё ж такі не дагоніць. Але прысігуе ён актыўна зараз Мохнача. Елізаранка на падборы. Елізаранка трэба хутка расставацца з мячом, бо ён ужо пад прэсінгам расстаўся, але не так. І вось ужо вельмі небяспечная атака. Ці хто будзе хутчэй? Сарамаха прагаджае яму зараз путь Алексей Баранов, а Намиката памыляецца ў цэнтры поля, аддае мяч назад, але вось што, палажэнне становішча па-за гульнёй відавочна, і гэта было бачна нашым абаронцам. Яны синхронна паднялі руку, а вось Косач, які, дарэчы, якраз і быў пацярпелым таксама ў тым эпізодзе з Зигмантовичам, здаецца, ўсё ж такі зноў на поле, без кантакту ён там апынуўся. Я подозраю, што гульню ён все ж таки не працягне. Здаецца, што ўсё ж таки ёсць пэўнае сатрасенне ці нешта, што не дазволіць футбалісту застацца на поле. Вось трымаецца ён за галаву, здаецца, ведаеш, гэта як такі эфект тэмпературы, такі, які ўзнікае, дарэчы, якраз пасля вось такіх вось траўмаў. Зычым яму здароўя усе разам. Артему Косачу здароўя. Будзе зараз штаб вырашаць. Канешне, мне здаецца, што яшчэ адна замена павінна была застацца у... Ну, любому выпадку 5 заменаў дазволена, да? Так, яшчэ адна замена павінна была застацца. Мне здаецца, што... Пра гэта пазней, давай назіраць. Аўсяннік здалёк б'е, і што Мохнач мяч гэты адбівае. І Лынько дае таму выйсці за межы поля, каб мы з вами сталі сведкамі чарговага кутніка. Сам жа Аўсяннік, які гэты кутнік зарабіў, ён жа пойдзе яго выконваць. Я думаю, вымушанай большасці будуць крумкачы гэты стандарт разгульваць, разыгрываць зараз. Не, вяртаецца, дарэчы, Косач, не ведаю наколькі. Нейкую пэўную дапамогу яму аказалі, і калі ён адчувае сябе здольным, гэта, канешне, лепшае, што можа гэтай сітуацыі быць. Баранов, скидка, небяспека. Лынько будзе бароцца за верхавы мяч, у яго, канешне, там перавага
невялікая ў сілу пэўных абставінаў. Овсянник грузит еще раз гэты мяч. И что? Януш атрымаецца пробить не на вялікі жаль. И Алексей Мохнач імкліва забирает и мяч. Ёсць магчымасць провести контратаку ураджайнай. И что, 17-й Денис Лазюк мяч ты подбираешь. Слева ёсць Жабінскі з фланга. 34-й, да, Жабінскі, як ты правильно подказываешь, але пакуль мы это все промаўлялі, ужо адабралі мяч наши футболисты. Так, Наміката адзначыўся. Распачаў пазіцыйную атаку Крумкачоў. Перадача на Зайцева. Зайцев на фланге. Ведаеш, вось я адзначу тое, што калі ў апошнім матчы Крумкачы амаль што ўвесь час спрабавалі гуляць праз цэнтр, гэты раз яны гуляюць даволі добра праз фланг. Ведаеш, ці не памыляюся я, але здаецца, што быццам бы вярнуліся да той схемы, якую практыкавалі ў другой палове папярэдняга сезону. Вось неяк так зараз гульня выглядае. Лица дзе тыя ж, дзе іншыя, але сістэма быццам тая ж самая. Баранаў. Перадача ў цэнтр і вельмі груба зараз гуляе. Хто? 22-й нумар, гэта у нас Ілля Ануфрыев, які выйшаў на замену. Жоўтая картка. Видиш, вось колькі жоўтых картак атрымліваюць ужо футбалісты ураджайнай, чацвёртая. Гэта, ведаеш, традыцыйна здаецца для ураджайнай, бо я вось колькі памятаю, вось заўсёды ураджайная гуляе з вялікай колькасцю жоўтых картак. Вось без них каманда амаль што не можа праводзіць гульні. Ну, гэта такі пэўны стыль, які, здаецца, не будзе дадаваць значнага рэспекту, значнай павагі і любві з боку супернікаў, бо, канешне, гэта заўсёды за собой нешта цягне. Елизаренко ля мяча, і чию ж галаву, ці не толькі галаву зараз будзеш шукаць Яўген, сябры паназіраем. Падача! Здымаюць мяч футболісты ў блакітных футболках. Овсянник удар, ну гэта надта проста. Разминочка для брамніка, я думаю, Алексея Мохнача таким сёння не прабраць. І адразу ж на Дениса Лазюка, не такога свежага, футболіст со старту гуляе якраз таки на газоне. Яго даганяе такі ж нясвежы Арсень Старыкаў, які на мячы апынуўся першым. Ну что, вось такая невеличкая пауза. Здаецца, што будзе яна выкарыстана для того, каб папіць вады. Ведаеш, вось я зараз пільна наблюдаю за Косачам, бо бачу я, што нейкія ўсё ж такі ёсць у яго праблемы. Зараз ён так адышоў, трымаецца за твар і п'е ваду, і здаецца, што яшчэ нейкі нашатыр таксама нюхае. Мне здаецца, што ўсё ж такі будзе замена, хутка будзе замена, нягледзячы на тое, што сам Косач выйшаў толькі на 35-й хвіліне. Ну, Дим, давай у нас пауза, мы сегодня комментуем як для заўзятараў Крумкачоў, так і для заўзятараў ураджайнай. Давай агучым, хто ж можа выйсці на замену. Гэта нумар 83 Брамнік, Максим Хамутоўскі, 5 Павел Варенік, 9 Владислав Романенко, нумар 21 Алексей Ползун, 29 Сергей Гушча, 30 Савелий Харошкин. І, здаецца, на гэтым усё. Астатнія футболісты ўжо выйшлі на газон стадыёна Арцара БДУ, дзе крумкачы, нагадаю, сёння гуляюць свой першы дамашні матч у сезоне. Пакуль што з лікам 0-0 на 73-й хвіліне. Пакуль больш за 160 хвілін крумкачы не могуць забіць. Сумная тэндэнцыя, цяжка даюцца нам галы, але давай будзем шчырымі, гэта тое самае, што мы бачылі і на пачатку мінулага сезона. Кожны гол трэба было выгрызаць. Ну так, пачатак апошняга сезону, здаецца, быў не лепшай старонкай гісторыі Крумкачоў. Былі больш упэўненыя старты. Але ўсё ж такі нагадаем, што каманда ў выніку атрымала, здаецца, 8 ці 9 перамог запар і выйшла, дайшла потым да фіналу другой лігі. Чакаем, канешне, мы, што і ў гэтым сезоне не расчаруем заўзятарам, але пачынаць трэба, здаецца, ўжо зараз. Ужо трэба перамагаць, ужо трэба забіваць, трэба дарыць Ведаеш, у любым выпадку і сабе заўзятарам эмоцыі. Тэндэнцыя працягваецца ў тым сэнсе, што лёгка з ураджайнай сёння не атрымліваецца. Зноў, як і ўсе астатнія 5 папярэдніх матчаў. З ураджайнай так, мы адзначалі, лёгка не было. Ніколі сёння таксама не лёгка, але з кім было лёгка? Вот здаецца, што я толькі магу пару ці тройку каманд назваць, але тыя каманды, гэта былі тыя каманды, так, якія ніколі не ставілі перад сабой нейкіх глобальных задачаў ці ввогуле не дэманстравалі вось такога стылю гульні, бо калі яны гулялі без задачы, то гулялі ў такі яшчэ футбол, ведаеш, які, ну, такі акадэмічна правільны, атакуючы і з
пэўнымі рызыкамі для абароны. Вось ураджайная гуляе, мне здаецца, прагматычней, ураджайная гуляе брудней, ураджайная гуляе наўпрост агрэсіўней. Гэта мы ўжо адзначалі не раз. Подбирає м'яч Микита Аусянік, гуляє на капітана Яношу Ладучку. І що, треба другим, третім темпом уже заходити на эту атаку, але просто ситуація, яка не вимагала помилки, але такої обернулася. Гардейчик на Старикова. Знову назад. Ну навошта вось гэтыя перадачы назад? За такое Олег Анатольевич Дулуб, конечно, моцна і моцна ругаўся, я так разумею. Ладно, рухаемся наперад, спадзяюся мы. Гардейчик спрабуе на Зайцева, той на Старикова. Цікава, зараз разгулялі, Зайцев на фланге, ёсць прастора, перадача ў цэнтр на Ланько, і тут ужо кут. Заход на кутнік. 28-й кутнік, плюс-мінус по моїх Ты падліках. сапраўды лічыў, ці Ні, не? ні в якім разе, але думаю, ну ўжо 15 кутнікаў мы маглі Мне здаецца, назіраць. што так. І ведаеш, гэтым тайме іх, мне здаецца, стала крышачку менш, але за кошт першага тайму, які мы падалі, 10 кутнікаў, то так. А зараз не падаем, зараз разыграў з бліжнім. І што? Падача Зайцева не знаходзіць свайго адрасата ў якасці футбаліста Крумкачова, але на падборы Коскі. Лынько! Нема страшно, Один. за гульнёце ёсць. Гардейчик у офсайде, ну там было на самой справе відавочна, бо адразу група футбалістаў Крумкачова апынулася у становішчы па-за гульнёй. Вось цікава, нейкі рух на... Замены лаўцы рыхтуюцца, запасных. бачу я, што Савелій Харошкін па 30-м нумарам у паўзе ўступіць гульню. Што, размаўляе з Сергеем Лынько, галоўны арбітр Вячеслав Наронскі, мусіць нешта выказаў яму наш футболіст. Ну што, 30-ю гульню і 29-й нумары ўступілі. Гэта Сергей Гушча і Савелій Харошкін. А хто ж поле пакінуў, Дзіма? Што характэрна, Косач поля не пакінуў. Вось я, ведаеш, не заўважыў, здаецца, што гэта нумар... А вось цікава, які гэта нумар? Ввогуле ёсць адчуванне, што адбылася абратная замена і Артур Жабінскі пакінуў поле. Таксама Даніл Мяцеліца. Вось мне здаецца, што нумар 34 Артур Жабінскі сапраўды пакінуў зараз гульнявое поле. Ну, не быў задаволены Ілля Рахманаў. А ці будзем задаволены мы зараз тым, як прорвецца Сергей Лынько. Лынько, перадача з правай. Няўдалая. Зноў углавы. А вось тут ужо ідзе Мікіта Аусянік. Мікіта Аусянік, які... Вось цікава, што будзе на гэты раз, ці разгуляюць, ці будзе падача. Ілля Зайцев, здаецца, застаўся ввогуле на такім дальнім падборы, таму я, ведаеш, прадказаць магу тое, што будзе ўсё ж такі навес у штрафную. Так і ёсць, недзе на 11 метраў. Трэба адразу, мне такое ўражанне было біць Янушу Ладуцку, я не пастроіўся гэты пад мяч. Перадача, не, мяч пакідае, на жаль, праз лицевую лінію зараз поля. 78-я хвіліна на табло, сябры, ўжо 12 хвілін засталося нам назіраць у гэтым матчы асноўнага часу, не так яго і шмат. Ну, ввогуле так, 78-я хвіліна, лёс матчу не вызначаны, гэта не толькі цікава, гэта, канешне, яшчэ і нервова. І ввогуле, па характару гульні трэба сказаць, што забіць маюць шанец абедзве каманды, бо мы ведаем, як добра выбягае часам ураджайныя контратакі. Яўген Вараб'ёў меў гэтыя магчымасці, пакуль што за мяч ніводнага разу добра не зачапіўся. Елізаранка ўжо на іншым фланге, на тым, на якім яго можна было ўбачыць часцей у першым тайме. І вось ён, здаецца, І няма куды ўводзіць яму мяч, Евгену, бачыш зараз. Сумнае трошку відовішча, няма ў яго опцыі, вось толькі з Баранавым, толькі ўжо не Елізаренка, а Аусянік адыграўся. Ввогуле так, не на абвастрэнне трэба адзначыць таксама, таму што пачынаем за сваю палаву поля. Барана, ой, як зараз класна, як... Але і ў той же час вельмі рызыкоўна было, пагадзіце. Рызыкоўна, але як разабраўся Барана ў Коскі. 60 хвілін таму хацела пакрытыкаваць яго, бо шмат такіх дзеянняў, ну, неканструктыўных, памылковых бачу я цягам гэта матча ад Коскі. Ну, вось і зноў жа
Такое самое мы и назирали зараз. Мне здалося, що це кандидат під заміну, але мусить не бачить, ким можна А ось узмацнити. зараз він проривається. Коски, подача в центр, Лунько. І він з м'ячом скидыває головою далі. Елізаренко знову до м'яча не приладився. Видиш, така передача головою на грані геніальна, як мені здалося. Видиш, ён амаль што крос завершаў і вось на апошнім метры ён просто прыгнуў праз гэтую фінішную лінію. Вось, что сказать, блескуче и Ну, нестандартное, не шаблонное мышление, зауважально. оно проявляется в таких ситуациях. Бо я нават не мог і подумать, што менавіта так згуляе Сергей Лынько, а ён згуляў, і калі б, канешне, гэта атака скончылася б голам, это было б шыкоўна потым пераглядаць нам з вами. Ну што, Гэта ж сябры, такая страхоўка супраць фола, бо пайшоў бы наперад нагой і, здаецца, яшчэ в атаке бы у дадзеным выпадку на сабе ўзяў. на старіке ўжо, мусіць, не памылюся я, калі скажу, што шосты раз. Шосты ці сёмы ўжо раз мяняе хто? Нумар 9 Владислав Романенко рыхтуецца да выхаду на замену. Цікава, хто ж на гэты час будзе кандыдатам. Я ўсё ж таки не адчаюся. Я лічу, што хутчэй за ўсё, атрымаўшы пэўнае пашкоджанне Мохнач, не Мохнач, Косаш, прашу прабачэння, будзе асноўным, хто пакіне поле. Вот зараз ён нават паказвае, што я гатовы, я ў цэнтр, аддавайце мне пас, але там без варыянту. Елізаренко на Лынько. І, як ні странно, вось зараз тэхнікі не хапае. Сергею не разабраўся. Да, і мне здаецца, заўзятары сігналізуюць галоўны арбітр, што быццам бы футбаліст Ураджайна аддаваў перадачу на брамніка, але мусіць, это было так не мэтанакіравана, выпадкова, і не зафіксаваў якраз таки парушэнне в этой ситуации. Вячеслав Наронский, Ураджайна выходит в свою атаку правым флангом. Денис Лазюк добра запомняе этого футболиста, навошта ён зараз адштурхнуў Баранова руками, і гэта не заўважае Вячеслав Наронский. Ці можа ў паузе паразмаўляе якраз таки з гэтым футболистом. Вось было б цікава паглядзець, што будзе далей. Бо Няронскі з мячом, падача у цэнтр. Тут ужо небяспечна, мяч зноў Ураджайна, і зараз можна забіваць Ураджайна. Удар па воротах. Зігмантович упэўнена. І ёсць гол! Ёсць гол! Кур'ёзны, але гол! 82-я хвіліна. Мяч па параболе залятае ў 9-ю. Ураджайна наперадзе на 82-й хвіліне. Столькі магчымасцяў было у крумкачоў. Ніводная не была выкарыстана. Ураджайна, якая, здаецца, у першы раз сапраўды небяспеку прынесла да браму крумкачоў у другім тайме, свой шанец выкарыстоўвае і выходзіць наперад. 0-1, сябры. 0-1. Саступаем пакуль што. І адразу ж замена. Нумар 77 Вячеслав Попава выйдзе на замену замест каго? Пакуль што невядома. А вось і глядзі што, вось цікава, Артур Сарамаха адмаўляецца сысці зараз на замену. Вось гэта цікава, бо ён сапраўды адмаўляецца, проста не сыходзіць. Праігнараваў ён, паказальна праігнараваў зараз. А у Сарамахи ёсць жоўтая картка. Ну, я скажу шчыра, не так глыбока я ведаю правілы футбола, але за такое доўгае пакіданне поля можна было спакойна паказаць другую Загубіць жоўтую. замену, таму што яна в гэтым выпадку была панулявана. Вось супраць замест каго выйшаў зараз Вячеслав Попава, Ну, Коски я не бачу на газоне. Ось, давно напрошвалася да гэтая замена. Гэта Коскі, і трэба крумкачам адыгрывацца. Вось я бачу зараз, што дагэтуль не пераставілі лік на табло, але, ведаеш, уме трэба трымаць тое, што ўсё ж такі лік не на нашу карасць. Прайграем. Пакуль што прайграем, назіраем за тым, што будзе далей. Гэта, канешне, Да, сябры, калі складана заўважылі вы па трансляцыі, ці здолелі пераглядзець гэты момант на паўторы, падкажыце нам, хто ж азначыўся голам у складзе Ураджайны, бо я так разумею, дыктар па стадыёне гэты момант прапусціў, як і мы з вами. Ведаеш, здаецца, што гэта быў Няронскі. Якраз я баюся памыліцца, але мне здаецца, што так. І вось зараз нікуды, канешне, спяшацца ўжо Ураджайна не будзе, і здаецца, што будзе спрабаваць дайграць гэты матч ужо як ён ёсць. Бо зразумела, што гэты лік іх
задавальняе, і ўвогуле, канешне, гэта мусіць стаць для них такім памятным момантам, бо гэта будзе першая перамога над крумкачамі, калі яна адбудзецца. Але гол, канешне, трэба адзначыць кур'ёзны, і ў хайлайты, мне здаецца, сезона можа увайсці, хоць і адмоўныя, але ўсё ж такі увайсці, бо гэта трэба было ўбачыць, каб зразумець. Ну что, левым флангом идем в свою атаку. Кто с мячом? Микита Овсянник мусить где-то быть. Баранов опускается ниже, как развить эту атаку. Януш Ладучка справа находит адресата в выгляде Евгена Гордейчика. Зайцев, да, и уже, конечно, шмат наших футболистов на полове поля соперника. Але, ничем не кончается эта атака. Крумкачоў, да, складаны псіхалагічны момант. Ведаеш, перагарнуўшы гэту гульню, можна задаць такі добры імпульс працягу сезона, а зазнаўшы паразу, сёння будзе складана выбірацца. Увогуле, знаеш, так, гэта сапраўды вельмі такі тонкі, я б сказаў, тонкі момант спартыўнай псіхалогіі, бо крумкачы, здаецца, разумелі так, што ўсё ж такі яны зноў уваходзяць сезон з амбіцыёзнымі задачамі, і склад падбіралі суадносна. Баранаў зараз у штрафной, ён ужо за штрафной, але мяч у яго, Лынько, удар па воротах, бісіклетай. Ведаеш, часам можна пакрытыкаваць футболіста за такое піжонскае дзеянне, але, здаецца, у этой ситуации это было адзінае мажлівае рашэнне у Сергея Лынько. Тым больш, што Сергей Лынько рабіць так сапраўды умее, а чаму зараз не трапіў па браме, гэта, канешне, просто на самой справе крыўдна. Баранаў на папаву, Старікаў з мячом, шукае адрасата, справа ёсць адзін Зайцаў. І штрафны ёсць магчымасць у крумкачоў зараз за стандартнага становішча змяніць курс гэтай гульні, змяніць ввогуле ўсё. Ведаеш, тут уже такая сітуацыя, калі ці ўсё выйграў, ці ўсё прайграў, бо крумкачам, канешне, ўжо губляць няма чаго, тым больш, што сезон толькі пачынаецца. Ёсць шансы, і будуць шансы далей, але трэба, вось ты вельмі правільна сказаў, што трэба менавіта зараз атрымліваць гэтую перамогу, трэба менавіта зараз псіхалагічна ўваходзіць у сезон як пераможца, тым больш, што перадсезонка была досыць добрая. Падача. Овсянник шукае Елизаренко. Ну што, штрафной мяч, свечка на штрафной ураджайнай загараецца зараз, і мяч застаецца за крумкачамі. Зайцаў. Ці будзе ён кідаць далёка, ці будзе бліжэй, вось зараз зноў неразбарыха, так, вось пры уводзе мяча, а вось гэта зноў, і, здаецца, жоўтая картка павінна быць в гэтай сітуацыі, ці не. Наронскі, здаецца, зноў пашкадаваў гульца ураджайнай, застаўляе без гарчычніка. Тым не менш, штрафной будзе. Гэта зараз важней за нейкія там карткі. Бачу, у нас ужо трэці выканаўца стандартных становішчаў. Сеня Старікаў будзе зараз выконваць падачу. Ілля Рахманаў чарговы раз пакідае сваю тэхнічную зону, за што мусіць атрымаць папярэджанне, але галоўнаму арбітру не да таго відавочна ў гэтай сітуацыі. А вось зараз як можа быць? І што, не замыкаюць? Нічога сабе, перакладзена! І не разабраліся потым, ведаеш, вось гэта проста не шанцуе. Проста не шанцуе крумкачам, калі нават все павінна быць на нашу карысць, все ідзе неяк не так. Гэта ўжо, здаецца, другое ці трэцяе трапленне у папярэдчыну, так. каркас ворот. Ну што, можа, сурочылі нас, можа, трэба схадзіць, там, не ведаю, свечку паставіць у царкву. І што, да Януша Ладучкі? До чорнай магіі все-таки звяртацца. Ну, я не ведаю, да якой, але бы на карысць нашай каманды. І што? А от на чыю карысць будзем назіраць зараз? На карысць крумкачоў. Трэба як мага хутчэй уводзіць мяч. Баранов развивает эту атаку на левом флангу, отдает на Лынько, можно пробить. Добивание Зайцев, не будет добивания, але мяч застаецца за крумкачами, Зайцев гэта бачыць, Зайцев разумее, что не паспее футболист ураджайны да мяча першы, таму просто отпускае гэта мяч, а вось у Елизаренкі, здаецца, сёння з прыёмам нешта не то. Зноў парушэнне на апошніх хвілінах. Не звярні увагу, ладно, про это пазней. Зноў падача і яшчэ і гульня рукой, здаецца. Уже просто отправился на ту далекую, недалеку, близкую от нас броўку, але падкутнік Костя Куімаў, каб калі што, выпадку чаго выканаць абавязкі балбоя, бо
Зараз кожная секунда важыць вельмі дорага нам. Ну, здаецца, што і да данага часу, калі ўж Наронскі все ж такі шчодры на гэты час, будзе нямала. Ніхто ж не прэсінгаваў Віталя Загмантовіча ў гэтай сітуацыі. Навошта было адразу без апрацоўкі аддаваць эту перадачу? Гэта ўжо все рытарычнае пытанне. Зараз выправіўся ён за тую невялічкую памылку, якая была ў яго. А вось зараз, ну, ведаеш, здаецца, што навошта свісцеў зараз Вячаслав Няронскі, бо все ж таки мяч заставаўся ў Крумкачоў. Што, хто там на левым флангу? Елизаренко мусіць на Папаву. Магло падацца, што той па-за гульнёй. Лынько аддае перадачу ў адказ на Елизаренку, той апынуўся на газоне, але все гэта без парушэння правілаў і удар ад брамы будзем назіраць мы зараз. Здаецца, што астатнія актыўныя дзені мы ўжо будзем назіраць сапраўды вось у даданы час 4 хвіліны. 4 хвіліны нам падказваюць будзе дадана зараз да асноўнага часу, і зразумела, што ўраджайная будзе старацца маніпуляваць гэтым часам, будзе старацца неяк яго зацягнуць. Зараз вось не спяшаўся Мохнач, разумее ён, што час ён зараз не танны для ўсіх, а вось што тычыцца яго каманды, яна можа страціць, ну, увогуле амаль што гістарычнае дасягненне. Ну, калі лічыць, што пабеда над Крумкачамі гэта гісторыя. Уж не ведаю, як спрымаюць нашу каманду ўраджайны, але памятаю, што заўсёды нейкі двайны настрой у каманд менавіта на нас. Ладучка на кухціка, і трэба як мага хутчэй пераводзіць мяч наперад. Елизаренко на левым флангу будзе шукаць адрасата у выглядзе каго? Мікіта Аўсянніка, калі не памыляюся. Офсайд уже паказвае лайнсмен тое, што убачыў ён становішча па-за гульнёй Мікіта Аўсяніка. На вялікі жаль, вось яшчэ адна магчымасць для ўраджайнай пацягнуць час. Ведаеш, вось мы кажам пра тое, што ўраджайная цягне час, але ўсё ж такі я не магу не адзначыць тое, што крумкачы проста не выкарысталі тыя астатнія хвіліны, якія ў іх былі на працягу ўсяго матча, і хочацца ў нейкі цуд дагэтуль верыць, хочацца верыць тое, што крумкачы сёння ўсё ж такі з паразай не сыйдуць, але ну што, гэта здаецца адзін з самых дрэнных стартаў за апошнія гады для крумкачоў будзе ў любым выпадку, таму што здаецца, на перамогу мы сёння ўжо. Гвардейчик змагаецца за мяч, і што, навязвае яму барацьбу футбаліст. Прытрымліваў наш Женя за футболку, але парушэнне правіл на нашу карысць, і трэба ўсё, не губляючы ні мілісекунды, уводзіць яго ў гульню. Гэта і робяць нашы футбалісты, але я не бачу, каб 7-8 чалавек было наперадзе, яшчэ шматлікай колькасцю мы ў абароне. Трэба большым складам ісці наперад і як мага хутчэй пераводзіць мяч далей. На сваёй палове гала не зробіш. Аўсянік, ёсць яшчэ магчымасць у крумкачоў, ёсць яшчэ колькасць нейкая хвілін, і атака развіваецца цікава, бо б'е Старыкаў, створ трапляе, але як зараз здорава гуляе Мохнач. Ратуе каманду. Да, Сеня Старыкаў сёння б'е вельмі небяспечна, але пакуль не атрымліваецца яму адзначыцца ў пратаколе матча. Ёсць магчымасць, ёсць стандартнае становішча, ёсць кутнік, надо забіваць. Трэба зараз забіць крумкачам, трэба выкарыстаць гэтую магчымасць, бо былі небяспечныя моманты. Удар па варотах! І зноў створ. Вось, называецца, прачнуліся. Калі заставалася сапраўды вельмі мала. Ужо, здаецца, 94-я хвіліна пачалася. Вон, Дзіма, сочым за гульнёй да свістка. Ёсць яшчэ час. Баранаў налево на Елизаренку, потым ёсць Папава. Не, знаходзіць іншы адрасата ў выглядзе Сергея Лынько, мяч да таго не даходзіць. Янус з падбора б'е, удар блакуюць. Есть магчымасць Папава назад, Старыкаў, ён можа і прабіць, але ўжо няма магчымасці, ён перакрыты. І цяпер перадача ужо... на Старыкаў зноў падача! Надта простая сітуацыя для Мохнача, бо, ну, ведаеш, такая добрая для яго траекторыя.
тут нічога не скажеш, і вось ён зараз будзе, здаецца, цягнуць таксама час нават тым, што будзе выносіць, але, як я ўжо казаў, тут галоўная праблема ўсё ж такі не ў тым, што ураджайная будзе выкарыстоўваць гэты час у сваіх мэтах. Справа ў тым, што крумкачы ў другі матч запар дрэнна рэалізуюць моманты, забілі толькі адзін мяч у апошнім туры і толькі напрыканцы. Зараз ёсць магчымасць, попала, удар па варотах, міма! Але мяч застаецца за крумкачамі, ёсць шанс яшчэ грузануць наперад. Сеня доўга. Не было нічога. Овсяник падае, і што? Да, сябры, на вялікі жаль, фіксуем мы другую запар паразу крумкачоў. Не так, як разлічвалі мы, распачынаем гэты сезон і зноў жа перайграўшы саперніка, так бы мовіць, па ўсіх паказніках, сыходзім з поля без набраных у табліцу пунктаў, 2 гульні, 2 мінімальныя паразы. Так, на жаль, сёння зноў без балаў, зноў без перамогі і Спрабую, Дзіма, знайсці пазітыў сённяшні матчы. Пазітыў мусіць толькі ў тым, што ў чацвер чакае нас гульня супраць Новай Прыпяці з Альшанаў на кубак. Магчыма, там атрымаецца перарваць гэту ўжо двухматчавую серыю, якая, давай звернем увагу, яшчэ цягнецца з фінала мінулого года, дзе не атрымалася зазнаць перамогу. Ужо 3 матчы запар не перамагаюць крумкачы. Таму, магчыма, трэба... Для крумкачоў гэта ўжо моцная серыя, я скажу, таму што такой серыі ў нас звычайна не было, здаецца, з першай лігі. Ну, а што тычыцца кубкавай сустрэчы, то тут, здаецца, у крумкачоў таксама павінна быць моцная матывацыя, не толькі каб адгуляцца перад заўзятарамі, але яшчэ і тое, каб прывесці на гэты стадыён каманду вышэйшай лігі, бо мне здаецца, што якраз в гэтым раўндзе мы і вырашаем, ці прыедзе да нас каманда вышэйшай лігі. Ну, а вось вы чуеце, што ураджайную таксама добра сёння падтрымліваюць. Здаецца, што ураджайная ўсё ж такі сваім характарам сёння таксама, не сказаць, каб не заслужыла гэтай перамогі, бо ўсё ж такі і такое бывае, ураджайная гуляла нядрэнна. Да, Дзіма, давай пакрысе, напэўна, развітвацца. Сябры, дзякуй, што назіралі гэты матч з намі. На вялікі жаль, зазнаем паразу, але працягваем з аптымізмам глядзець наперад. Гэты матч для вас каментаваў я, Алексей Барысевич. Напэўна, напрыканцы адзначу, што найлепшым гульцом сёння якраз такі прызналі Яўгена Гардзейчыка і такім чынам атрымаў ён прыз ад нашых партнёраў галерэі «Смак». Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич, і Дзіма Падгорны. Сябры, дзякуй, што былі з намі. Да пабачэння. До новых сустрэчаў.